Вітаем вас, шаноўныя гледачы. Традыцыйна асвятляем усе стрымім з перадвыбарчых пікетаў Святланы Ціханоўскай, з падарожжа ейнага штабу па ўсёй Беларусі. І сёння для вас будзе Горадня. А тут, у нашай студыі Белсат, для вас працуюць Сяргей Пацасоны. Ігар Кулей, вітаю спадарства таксама. У Горадню абавязкова перанясемся. А 12 гадзіне запланаваная сустрэча Святланы Ціханоўскай па Гарадзеншчыне. Гэтае такое падарожжа кандыдаткі Ужо пачалося. Пачалося, но пачалося напярэдадні. Гэта была Ліда і Смаргонь. Сёння таксама а 15:30 Ваўкавыск, аўтастаянка на набярэжнай па вуліцы Маркса, і Слонім, а 19 гадзіне стадыён «Дынама». Горадня а 12 мы чакаем, а пакуль што затрыманні, якія адбыліся. Так, на жаль, учора вы былі таксама сведкамі, як у жывым эфіры падчас працы нашых карэспандэнтаў на пікеце Святланы Ціханоўскай у Маладзечна былі затрыманыя нашыя калегі Зміцер Мяцкевіч і Дзяніс Дзюба. Іх запіхалі ў міліцэйскую машыну, перарваўшы гэтым стрым. Шмат каментароў было, людзі каментавалі вось тое, што адбываецца, пісалі: «Ганьба». Давайте яшчэ раз на секунду прыгадаем, як гэта ўсё было, пакуль чакаем на сігнал з Горадні. По-вашаму, вось мы шмат размаўляем менавіта пра змены. Скажыце, калі ласка, якіх зменаў не хапае менавіта в Маладзечне? Якіх змен у Маладзечне? Так, а вось тут зараз нас спрабуюць, а вот зараз нас, мы бачым Прынімалава в прямым эфіры. Нас зараз вінцяць, спадарства, і мы поедем в социальном такси. Руки убрал. Выключаем аппаратуру, я еще раз повторяю. Зараз выключу. Выполняем законные требования. Законные требования. Выключаем. Так она выключена. Она выключена. Ну, все, вон и Все вырубили. Нормально, уважаемые. А на чиїй підставі вона затримується? Все объясню. Так а ви нам повинні розтлумачити. Ми нас посадили у свою машину без рішення, причину, чому нас сюди сядають. Отключаем. Да выключу Ви розумієте, Андрей, ви розумієте, що ви порушаєте закон, спадари міліціянти? Да ничего они не разумеют, это же классика жанра. Что сказали, то и робите. Какое тут может быть разумение? Ну ничего. Ви повинні служити закону і нам служити, а не Лукашенку. Да ничего, Дэн, не переживай, после 10-го зразумеется. Я предлагаю все ваши дискуссии, разговоры отложить. Это не вось вы причина гэтых дискуссий. Вы нас запихнули в машину по-бандитську. Мы вас Менавіта. посадили. Дякую. Вы не представилися нам. Я представлял. Вы не представили. Покажите Лично посвідчення вам. свое. Покажите Лично вам. Я посвідчення. еще раз говорю, успокойтесь. Я спокойный. Вы не покажите Я еще посвідчення. раз говорю, успокойтесь. Андрей, ответь. А по-другое, мы зараз з вами порушаем правила дорожного руху. Потому что вы, Андрей, эта ответь, машина а мы не призначена пришпилены. для пяти человек. А вы шесть Так, влезли. и что? Вот Вы так. порушаете закон. А он человек на переднем сиденье не пришпиленный. Камеру отключите. Отключили что с камерой? Я еще раз повторяю, камеру отключите. Отключили. Я еще раз повторяю, отключите камеру. Вы находитесь в режимном заведении. И что? Отключите камеру, звуковидеозапись запрещена. Ну, вось так затрымлівалі нашых калегаў, і хочам яшчэ раз нагадаць, што затрыманне журналістаў, якія выконваюць свае прафесійныя абавязкі, гэта незаконная справа, гэта парушэнне закону з боку людзей у пагонах. Мы пра гэта нядаўна якраз размаўлялі з намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барысам Гарэцкім, і ён тлумачыў, што гэта незаконна. Незаконна, але тым не менш гэта не перашкаджае затрыманням. Таксама у Маладзечне былі затрыманыя Маша Арцыбашава і Сіліч, нашыя калегі. Так, дарэчы, вось. у выніку, калі адбылося затрыманне, мы таксама вам пакажам праз некалькіх секундаў гэта, але што самае цікавае, У Беларусі ўсцяж затрымліваюць актывістаў, журналістаў Белсату, у тым ліку, як мы кажам, але паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», спадарства, такіх затрыманняў па стане на 31 ліпеня па ўсёй краіне былі 20 чалавек, сярод іх палітычныя актывісты, блогеры, валанцёры аб'яднанага штабу, а таксама журналісты. Гэта толькі за учора. Гэта толькі за ўчора, і геаграфія пашыраецца ўвесь час, такая геаграфія затрыманняў: гэта Ворша, гэта Наваполацк, гэта Менск, гэта Берасце, Слуцк, Ганцавічы, Маладзечна і Ліда. Як бачым, перадвыбарчая кампанія праходзіць у спакойнай атмасферы. Канешне, гэта жарт. Спакойная у чорным гумары, канешне, Так. гэта ўсё адбываецца. Мы гатовыя таксама паказаць вам, як адбывалася затрыманне Алеся Селеча. Не то, что сказали, на наше законное усмотрение. Значит, Александр Аркадьевич, я что предлагаю? Вам необходимо с нами сейчас проехать в молодечненский отдел внутренних дел. Вам дали указание. Попросили вас пригласить. В связи с наклейками или что? Ну нет, наверное, нет. Наклейками это уже наше. А в связи с чем, простите? Ну, что вы поясняете? В связи с чем вы нас Я не могу вам приглашаете? пояснить, нас попросили вас. Подождите, вы обязаны объяснить. Ну на каком основании? Вы нам задерживаете или что? Нет, ни в коем случае, для дачи каких-то объяснений, я так понимаю. Не более того. Но вы должны объяснить нам, по какому поводу. Я не услышал вас. Вы обязаны нам объяснить, по Я какому объясняю, поводу вы вас нас приглашаете. Вас просят подъехать в отдел милиции. А по какому поводу? Наверное, для дачи каких-то объяснений. Каких объяснений? Ну, там будет вышестоящий руководитель. Ну, вы должны нам сейчас сообщить, А, по к сожалению, какому он не поводу. пояснил мне. Ну, так а мы как можем об этом узнать? Ну, Мы задержаны? Нет, вы не задержаны. Но если мы не задержаны, значит, мы можем ехать. Без всяких конфузов спокойно проехать. Если мы не задержаны, значит, мы имеем право Мы вас не ехать. задержим, я ж вас спрашиваю, желаете добровольно проехать? Добровольно. Ну, добровольно у нас нет желания. Мы хотим вернуться домой, мы голодные. Хотим где-то остановиться, перекусить. Мы были на разрешенном властями митинге. Мы возвращаемся в Минск. Я вот каком добровольно основании? вам предлагаю. Желаете проехать с нами в отдел милиции? По какому поводу? Вы Совершение мне нужно должны, вы должны нам объяснить, по какому поводу. Я же вам объясняю, для дачи каких-то объяснений. Каких Вашем объяснений? автомобиле или как? Нет, со своим. Как вы? Мы же не можем ваш автомобиль забрать. Вы же, походу, ничего не совершили. Ну, так мы не- Административная ответственность. А наклейку отклей, пожалуйста, и мы поедем дальше. Я не могу отклеить, ее надо Не более того, отпаривать. наклейки. Да они же видно, что не из-за наклейки. Ну так, И не значит, хотят по какому объяснять. праву? Мы должны знать, по какому праву нас задерживают. Если нас не задерживают, значит, мы можем продолжать движение. Вы же знаете закон. Ну, насчет наклеек мы же еще не привлекаем вас к ответственности. Вы ж Но вы же знаете закон, как бы вы должны объяснить, по какому поводу вы нас Я приглашаете. Для дачи объяснений. Каких объяснений? Насчет Мне чего? руководитель не пояснил. Ну, значит, позвоните руководителю. Видимо, каких-то административных процессов. Позвоните руководителю, уточните, потому что мы обязаны это знать, как бы вы обязаны нам сообщить. Уточним. А права у меня забираете или как? Откуда? Откуда они у меня находятся? Я ж не изымаю их у вас. Ну, пиши. Таксама, спадарства, былі затрыманыя ў Лідзе нашыя журналісты Владимир Лунёў і Галіна Абакунчык. Вось у Дзянісы Дзюбы у Маладзечна зламалі міліцыянты камеру таксама. Так, і адабралі ў нас усю тэхніку, сканфіскавалі, наколькі я ведаю, тэлефон, кампутар, камеру у тым ліку. То бок спадзяюцца, што мы не зможам паказваць ці не зможам так свабодна далей працаваць, каб вы маглі бачыць тое, што адбываецца у розных гарадах Беларусі. Дарэчы, вось мне падказваюць, што канфіскавалі яшчэ і прыватную фотакамеру Дзяніса Дзюбы. Таксама ўзнікае пытанне ўвогуле, чаму, калі герб, гістарычная нацыянальная сімволіка Пагоня прыклееная на вашым аўце, то вы ўвогуле павінны гэта адклейваць. Сэнс у тым, што яна ўключана ў спіс хіба што нематэрыяльнай вось гэтай гісторыка-культурніцкай каштоўнасці, і давайте не забываць, што герб Пагоні з'яўляецца яшчэ і афіцыйным гербам Віцебскай вобласці. Увесь час гаворка ідзе пра тое, што міліцыя павінна быць з народам. Вось гэта гучыць на кожнай акцыі, на кожным мерапрыемстве. Гэта ўвесь час мы бачым, спадарства, ў сацыяльных сетках. Таксама вы пра гэта гаворыце ў сваіх каментарах, заклікаеце да сумлення міліцыянтаў, але пакуль што гэта не працуе. Ну вось у нас на адным з нядаўніх артыкулаў на старонцы нашай belsat.eu выйшла якраз інтэрв'ю з адным міліцыянтам, які разганяў плошчы, ён у гэтым прызнаецца. Вельмі паказальная размова з гэтым міліцыянтам. Ён кажа, што і зараз як бы ён гатовы, калі што, калі трэба, і што ўсё, што адбываецца, вось гэта, это беспарадкі, гэта спробы ўчыніць майданы. Я думаю, што калі вы прачытаеце гэта інтэрв'ю, вам стане нашмат больш зразумелым тое, што знаходзяцца ў галовах людзей у пагонах, якія стаяць па той бок умоўнай барыкады. Нагадваю, спадарства, што о 12 гадзіне ў Горадні пачнецца спатканне са Святланай Ціханаўскай, а пакуль жа што казала Святлана Ціханаўская ў Маладзечне напярэдадні, давайте паслухаем. Сегодня я хотела бы обратиться к тем категориям людей нашего сообщества, до которых сложнее всего достучаться. Они тоже хотели бы жить по-другому. Они тоже хотят перемен где-то глубоко в душе. Но они пока еще не осмеливаются говорить об этом открыто. И, возможно, не до конца понимают, к чему, к какой великолепной стране эти перемены приведут. Поэтому первая категория людей, к которым я хотела бы сегодня обратиться, это вы, милые бабушки и наши дедушки, которые боятся этих перемен. Но я вам хочу объяснить. Вы думаете, что, когда придет новый президент, вам не будут платить пенсии? Дорогие мои, вам пенсии платит не президент, вам пенсии платят ваши дети, ваши внуки. Вы эти пенсии заработали, вы эти пенсии выстрадали. И от того, что поменяется президент, придет новый, они не станут меньше, они станут больше. Потому что наши пенсионеры – это наш приоритет. Вы уважаемые люди. И будущий президент, вот поверьте мне, ему не нужны будут дворцы, ему не нужны будут самолеты с золотыми унитазами. Все свободные средства, которые будут в государстве, будут тратиться именно на вас, которые отдали свой труд на благо этой страны. Гэтак у Маладзечне прамаўляла Святлана Ціханоўская, кандыдатка ў прэзідэнты, которая а 12 гадзіне з'явіцца у Горадні. Мы туды перанясемся, а вось у Маладзечне таксама была досыць цікавая сітуацыя, бо ёсць такія сведчанні неафіцыйныя, бо людзі адмаўляліся называць свае прозвішчы, гаварылі гэта на такіх умовах ананімнасці, што настаўнікаў зганялі на сустрэчу з Ціханоўскай дзеля таго, каб там Мелася быць правакацыя такая, што яны стаяць, міні-правакацыя, так, слухаюць у пэўны момант. Незадаволеныя сыходзяць і дэманстратыўна паказваюць, што яны не згаджаюцца з гэтай пазіцыяй. Вось гэта павінна была быць такая правакацыя, толькі настаўніцаў было вельмі не шмат, прынамсі ёсць меркаванне, што гэта настаўніцы. Так, і ёсць фотаздымак, хіба што Наша Ніва дала гэты фотаздымак, што стаяла вось гэтая група незадаволеных жанчынаў, але па іх тварах было бачна, што яны разгубленыя, яны хіба што чакалі абсалютна іншай колькасці людзей. Яны думалі, што калі іх прыйдзе там 15 асобаў, то яны будуць, ну, ледзь там не Усё ж такі прыхільнікаў Святланы дзесяццю Ціханоўскай аказалася адсоткамі, так, больш. Аказалася поўны стадыён, і яны ў поўнай разгубленасці, нават калі б яны выйшлі, то ніхто б гэтага І і не вось заўважыў. Ганна Севярынец, таксама настаўніца, Былая. якую, ну, яшчэ хіба до 15 і не звольнілі, але, Але вось, умоўна вось, ўжо вось, так. да, можна казаць, што умоўна ўжо былая настаўніца. Яна напісала пост у сябе на фэйсбуку. Яна кажа пра гэтых настаўнікаў і кажа пра тое, што ў Маладзечне настаўнікі гэта былі заўсёды людзі гонару. І калі б гэтыя настаўніцы думалі пра тое, што у Маладзечне маладзечанскі настаўнік Вігілёў, працуючы ў розных установах, умудрыўся выпусціць у свет адразу трох класікаў беларускай літаратуры: Коласа, Дубоўку і Чарота. Калі б яны ўсведамлялі, што Беларусь — краіна настаўнікаў, што настаўнікі ўвесь легендарны час нашай гісторыі былі на баку дабра, вучылі дзяцей, нягледзячы ні на што. Ну, але ўсё ж такі бачна, што не ўсе хочуць вучыць Так, але дабру. якая краіна? Нагадаем, што спадарню Ганну Северынец таксама звольнілі, па сутнасці яшчэ не звольнілі, не працягнулі ёй кантракт За за тое, верш пра што яна Колю. напісала верш пра Колю, прычым нават не ўзгадывала прозвішча гэтага Мікалая. Дарэчы, мы спрабавалі учора злавіць вось гэтых настаўніц, якія выходзяць са стадыёну ў Маладзечна. Ну, і іншых таксама прадстаўнікоў Магчыма, дзяржаўных нейкіх дзяржаўных установаў. структураў, якія прыйшлі туды вось здзейсніць гэтую правакацыю. Ну і давайте, можа, паглядзім, што з гэтага атрымалася, ці злавілі мы. Я хочу сказать, что во многом я полагаюсь на нашего президента Александра Григорьевича. Может быть, я не все слышу, то, что он сказал, не все, может быть, воспринимаю, но иногда я четко воспринимаю то, что он говорит, правильные слова. А его слова такие. Я не ваш президент. Не голосуйте за меня. Слушаюсь. Велосипед ключ потерял, пойду пробовать. А что приходили тогда? Болеть, посмотреть на президента будущего. Никогда не видел. Все хотят. А почему вы уходите, скажите, пожалуйста? Работать. А чего приходили тогда? Ну, для поддержать. Скажите, пожалуйста, почему вы уходите? Мы не уходим. А, просто гуляете. Скажите, почему вы уходите? Спина болит, не могу стоять. А что приходили? Хотела на Светлану посмотреть. Ага, понятно. Бачыце, не злавілі мы нікога з гэтых правакатараў. Усе людзі прыходзілі паглядзець на Святлану Ціханоўскую альбо проста хацелі на хвіліначку выйсці і зноў зайсці туды. Ўсё ж такі, калі глядзіш на тое, што адбываецца, то адміністрацыйны рэсурс спрабуе працаваць. У Маладзечне абяцалі альбо адгулы за гэты паход, альбо нейкія іншыя бонусы, але не выйшла, не спрацавала. Дарэчы, з адміністрацыйным рэсурсам і абяцанкамі, вось сёння таксама раніцай чытаў гісторыю, як дырэктар школы абяцаў шматдзетнай маці за тое, што яна здымецца ў роліку, відэароліку, як бы што яна падтрымлівае дзеючую ўладу, вось яна шматдзетная маці, што ім кампутар дадуць. І была такая фраза: «І не ведаю, чаму ён падумаў, што я на гэта пагаджуся». На самых розных узроўнях спрабуюць спрацаваць. Ну а хіба самая галоўная зброя ва ўсім гэтым — гэта застрашванне? Ну, пужаюць, так, і пра гэта таксама са сцэны ўвесь час паўтараюць і Вераніка Цапкала, і Марыя Калеснікава, і сама Святлана Ціханоўская. Яны кажуць, што адзінае, на чым трымаецца вось гэты рэжым, гэта страх. Страх, муры, але песня «Муры» таксама набірае папулярнасці. Яна і сталася гімнам гэтай сталася выбарчай гімнам кампаніі, так. кампаніі, і муры гучалі, напрыклад, у Лідзе. Давайте паслухаем. С тобой проснемся в другой стране. Раз муры, дурные муры, промеж свободы доля. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Раз муры, дурные муры, промеж свободы доля. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведали слова памяти спел, если по улицах так, что круг кипел и гнев кипел, сердце стукали так. И 100 000 долоняў рык, ворога убил наплав. И шли на муры во всем свете стары, а ён усё граў и спяваў. Раз муры, дурные муры, промеж свободы доляры, а вокруг рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Раз муры, дурные муры, промеж свободы доляры, а вокруг рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Тыдзень застаецца да выбараў і тыдзень да моманту, калі сапраўды рухнуць муры, магчыма. Ну, не тыдзень, 8 дзён усё ж такі, і сённяшні яшчэ толькі пачынаецца, таму сённяшні дзень таксама можна залічыць, так што 8 дзён яшчэ ёсць, але вось да тэрміновага галасавання засталося ўжо 3 дні. Мы, што праўда, спадарства, не заклікаем туды ні не хадзіць, не хадзіць. Гэта, канешне, выбар кожнага, ёсць Так, але права. ёсць сведчанні і міжнародных арганізацыяў, і назіральнікаў унутры Беларусі, якія шмат гадоў паўтараюць: менавіта на датэрміновых выбарах адбываецца масавыя фальсіфікацыі. Калі вы ходзіце на датэрміновыя выбары, хутчэй за ўсё вы гуляеце на руку фальсіфікатарам. Так цвердзяць тых, хто Назіральнікі. назірае за німі. Больш за тое, спадарства, таксама падкрэслім тое, пра што кажуць праваабаронцы, што найлепш хадзіць на галасаванне пад канец, калі выбарчыя участкі вось-вось будуць зачынены. І пра гэта паўтарае таксама са сцэны Святлана Ціханоўская і ейныя вось паплечніцы, таксама і Вераніка Цапкала, і Марыя Калеснікава. Яны кажуць, што Мы заклікаем прыйсці 9 жніўня на выбарчыя участкі, прычым у другой палове дня, таму што вы зможаце пабачыць, ці за вас ужо нехта не прагаласаваў. Можа, вы ўжо прагаласавалі Такія і не выпадкі ведаеце. здараліся і здараліся неаднаразова, калі вы прыходзіце і аказваецца, што подпіс за вас ужо стаіць і вы прагаласавалі. Прынамсі, вы зможаце схапіць за руку таксама кагосьці, хто спрабаваў сфальсіфікаваць ваш голас. Можна змагацца такім чынам ужо юрыдычна за свой голас. Пытанне, наколькі законы і суды спрацуюць у гэтай справе. Ну, таксама ёсць практыка, на жаль, практыка не станоўчая. Гадамі спрабуюць людзі даводзіць сваю праўды, а пазней аказваецца, што міліцыя правяла і следчыя органы праверку, ніякіх парушэнняў выяўлена не было. Вось-вось, спадарства, бо а 12 гадзіне застаецца літаральна 10 хвілін, у Горадні мае з'явіцца Святлана Ціханоўская. Пачацца пікет, яна звычайна з'яўляецца У траіх крышачку пазней, яны так, з'яўляюцца, так. Але пачатак пікету сам па сабе таксама ўжо выглядае вельмі моцна, таму што там і канцэрты звычайна. Увогуле гэтая кампанія выглядае, ну, вельмі моцна, таму што не магу прыгадаць у гісторыі, каб вось з такой сцэнай, з музыкамі пераязджалі з розных Гэта вельмі добра розных прыгатавана. гарадоў, так. Тут гэта ўсё бачна, і тыя, хто прыходзіць на гэтае спатканне, то таксама гэта бача. У Маладзечна зноў пакуль што перанясемся, і прамова Веранікі Цапкалы. Смотрим на такое количество людей, и мы видим флаги, флаги современной Беларуси, мы видим флаги нашей исторической Беларуси, мы видим флаги разных общественных организаций и объединений. И мы понимаем, что первый раз мы все вместе, первый раз нас никто не смог разъединить. И в этом наша сила. Спасибо! Мы за последние несколько недель проехали очень много городов с моими боевыми подругами и соратницами. Теперь нас так называют. Вот, в каждом городе у нас была возможность пообщаться с людьми, с простыми людьми, такие как вы, как я. Мы слышим проблемы, которые возникают у наших людей, живя в нашей стране. Вы знаете, некоторые истории на самом деле очень поражают и запоминаются надолго. Для меня вот такой историей была недавно история, когда мы еще посещали с моим супругом Валерием Цепкало пикет в одном из городов, небольшой населенный пункт, кстати, в Гродненской области. И к нам подошла женщина пожилого возраста и рассказала мне о том, что вот у нее была, она одна воспитала трех сыновей, вырастила, трое сыновей выросли, получили образование, но не смогли найти работу ни в ее маленьком городе, ни в Минске. И они были вынуждены уехать. Она говорит: понимаете, вот я вырастила троих сыновей, а осталась ни с чем. Я одна, я не вижу детей, я не вижу внуков. На вопрос, почему же вы не уедете к своим сыновьям, она мне сказала: я родилась в этой стране. У меня родители похоронены в этой стране. У меня муж похоронен в этой стране. И я хочу умереть в этой стране. Следующая фраза мне надолго запомнилась. Она сказала: почему я против действующей власти? Я хочу, чтобы вы создали такие условия, чтобы мои дети вернулись домой, и чтобы наши дети никогда не думали о том, чтобы уехать. Літаральна праз некалькі хвілінаў, спадарства, мы плануем перанесціся ў Горадню, але ведаем ужо, што да нашай здымачнай групы, якую знайшлі адмыслова, падышлі міліцыянты і папярэдзілі, што калі хоць адна хвіліна стрыму з'явіцца ў нашым эфіры з гэтага абсталявання, то цалкам усё абсталяванне, ўся тэхніка будуць канфіскаваныя. Але нягледзячы на гэта... Нягледзячы на гэта, стрым будзе паказаны. Дарэчы, паколькі яны ўсё ж такі сочаць за нашым стрымам, то прывітанні перададзім супрацоўнікам у пагонах, якія нас глядзяць. Вельмі ўсцешаныя, што вы нас таксама глядзіце, і хочам вам сказаць, вы ж разумееце, што вы робіце незаконную справу. Незаконную справу, і хочам таксама нагадаць, што нішто і ніхто не можа перашкодзіць працы незалежных журналістаў. Можна забіраць тэхніку, можна затрымліваць нашых калегаў, але праўдзівая інфармацыя з'явіцца ў гледача. Па гэтаму, спадарства, заставайцеся з намі. 5 Горадня хвілінаў, дакладна праз будзе. 5 хвілінаў мы будзем паказваць тое, што адбываецца ў Горадні. А ўжо цяпер можам перанесціся ў Смаргонь і зноў паслухаць гімн гэтых Акцыяў, гэтых пратэсных настрояў, муры, якія бурым усе разам, і ніхто не можа гэтаму перашкодзіць. У Смаргонях. І малады, іх незлічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў з яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, праміж свабоды довяры, а Воркутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, праміж свабоды довяры, а Воркутка рухне, рухне, рухне і пахавае. Ну что, похлопайте себе еще раз, вы молодцы, выходите меняться к лучшему, менять страну. Я не тешу надежду, что вы останетесь здесь на мои дальнейшие монологи. Посему спасибо вам большое и до скорых встреч, друзья, в Новой Беларуси. Вось так было ў Смаргонях. Дарэчы, ведаем, што ёсць сігнал пэўны з Горадні, можа, паглядзім, што там адбываецца, як выглядае пачатак гэтага перадвыбарчага пікету, колькі людзей сабралося. Сапраўды, самае галоўнае — гэта тое, што адбываецца цяпер у беларускіх гарадах, і давайте ўжо цяпер перанясемся ў Горадню. І падыходзіць да сцэны, і таксама з бакоў шмат людзей падыходзіць сюды на гэты мітынг. Для Горадні Ціханоўская гэта такой адметны кандыдат, таму што менавіта тут 2 месяцы таму, амаль роўна 2 месяцы таму, быў затрыманы Сяргей Ціханоўскі, блогер і муж кандыдаткі, які прыехаў сюды на збор подпісаў і ўвечары быў затрыманы разам з некалькімі прадстаўнікамі свайго штабу, штабу Святланы Ціханоўскай. Людзей, па словах мясцовых журналістаў, тут сабралося больш, чым звычайна збіраецца на палітычныя акцыі. І вось я размаўляў з гарадзенскім журналістам зараз, і ён кажа, што ўжо ўражанне такое, што вось колькасць людзей блізкая да таго, колькі было тут на свяце БНР 101. 101 гадавіна БНР адзначалася ў Горадні летась, у 2019 годзе, і па ацэнках назіральнікаў тады сабралася тут 5000 чалавек. Яшчэ не пачаўся сам мітынг, а тут ужо дакладна ёсць пару тысячаў чалавек, і людзей вось становіцца ўсё болей. Гэта другі дзень такога заходняй паездкі Святланы Ціханоўскай па Беларусі. Учора у яе былі сустрэчы з сваімі патэнцыйнымі выбаршчыкамі ў Маладэчне, Смаргоне і Лідзе, адкуль мы вялі жывую трансляцыю. Вось, а сёння у яе ў графіку абласны цэнтр Горадня, а потым Ваўкавыск і Слонім. Заўтра яна паедзе па Берасцейшчыне, і будуць мітынгі ў Баранавічах і Берасці. Мы прыйшлі сюды дзесьці за паўгадзіны, нават раней, і калі яшчэ толькі мантавалі сцэну, і тады, напэўна, пару соцень людзей было, і вось за гэтай паўгадзіны проста на нашых вачах вельмі імкліва збіраецца аўдыторыя Святланы Ціханоўскай. Добрый дзень. Гэта Радыё Свабода, у нас жывая трансляцыя. Катя, Радио Свобода. Добрый дзень. Можна распытаць вас, распавядзіце, калі ласка, Каця ўсё ведае. Распавядзіце, калі ласка, вось пра сённяшнюю імпрэзу, чаму вы вось вырашылі далучыцца і чаго чакаеце? Мы сейчас живем в Минске, но приехали поддержать наш родной город. Приехали сегодня на митинг еще и в Гродно. Поддержать наших друзей, наших родственников привести. Вот. Ну, то есть мы все вместе, мы сила. А сваякі таксама з Горадні ці з Менску? З Гародні. Ці вы увогуле раней ведалі пра Святлану Ціханоўскую і Сяргея Ціханоўскага? Ну, до всего этого, наверное, нет. Но сейчас мы поддерживаем всеми руками и ногами. Чаму усімі рукамі і нагамі? Потому что мы за честные выборы, за свободную страну. Мне кажется, что это наш билетик туда. А ўвогуле нейкія падобныя палітычныя мерапрыемствы, акцыі можаце прыгадаць, на якія вы ў Горадні хадзілі? В Городне нет, в Минске Новая Боровая, мы, может быть, слышали, много чего там было. И цепочка солидарности, вот мы участвовали, поддерживали своих. Добра, дзякуй вам вялікі. Вось і учора, дарэчы, у Лідзе таксама сустракалі людзей, якія цяпер не жывуць там, але прыехалі з Менску ў свае родныя гарады, каб наведаць мітынг Святланы Ціханоўскай. У яе вельмі шчыльны графік і, ну, вось па некалькі гарадоў на дзень. Добры дзень, можна вам задаць пытанне? Радыё Свабода, жывая трансляцыя. Распавядзіце, калі ласка, вось пра кандыдата, на якога вы сёння прыйшлі на сустрэчу. За Тихановскую пришли. Нужно что-то менять в нашей жизни, в нашей стране. 26 лет, сколько терпеть можно? Надо какое-то ж благоразумие уже, достоинство, чтобы наши дети вот были. Это сын мой. Таксама згодны. Таксама. Я заслуженный тренер Республики Беларусь. Проработал, ну, я мало проработал, уже пенсионер, всего лишь 15 лет. Но стал заслуженным тренером, добился этого результата. И мне обидно даже за своих тренерский состав, который получает пенсию 500 рублей. Заслуженные тренеры, которые представляют нашу страну на международной арене. Это идиотизм. Другие люди получают совсем другие деньги. А уважаемые люди получают, которые честь страны отстаивают, получают копейки. Надо в этой жизни что-то менять. А увогуле вы, ну, вось сярод там спартоўцаў, сярод ну, вось вашага асяроддзя, наколькі людзі вы зараз зацікаўленыя выбарамі і палітыкай увогуле? Я думаю, ну, я уже давно не работаю тренером, но я думаю, с кем я общаюсь из спорта, то 90%. І на чыім баку яны? На чем? На боку перемен. Чтобы поменять что-то в нашей жизни, в нашей стране. А вось, ну, раскажыце, у Горадні якія праблемы, вось што у гэтым горадзе трэба памяняць, на вашу думку, пра што не дбаюць там гарадскія ці абласныя ўлады? Ну, уже не буду объяснять. Пускай уже люди думают и говорят. Это на митинге уже. Большое спасибо. Дзякуй вам. Вось там зараз можна паказаць. Гэта, я так разумею, з сцягамі. Вось зараз вельмі актыўна людзі, пачынаецца такі разагрэў пэўны, і людзі машаць сцягамі. Вось учора у каментарах адзначалі, шмат хто адзначаў, што ў Лідзе надзвычай шмат было сцягоў бел-чырвона-белых найперш, і вось тут таксама мы бачым, як шмат людзей прыйшлі са сцягамі, і вось тут яшчэ мы калі стаялі, раздавалі сцягі. Вось стаіць чалавек з двума сцягамі, можам падысці да яго, спытаць. Так, зараз ён заняты. Добры дзень. Гэта Радыё Свабода, у нас жывая трансляцыя. Распавядзіце, калі ласка, чаму вы вырашылі прыйсці сёння на гэты мітынг? Во-первых, посмотреть на этих смелых девчонок, а во-вторых, ну, что-то изменить. Чаму вы кажаце «смелые девчонки»? Ну, потому что пойти на такое надо иметь смелость. А як вы думаеце, ну вось чаму там на папярэдніх выбарах падобных вось ініцыятываў папулярных не было? Ну, наверное, люди чего-то боялись, может быть, чего-то. Наверное, боялись чего-то. Чаго баяліся раней і чаго не баяцца зараз? Ну, наверное, всегда есть предел. Ну вот, этот предел наступил. А у вас ёсць таксама такая мяжа страху была? Нет. Поэтому я здесь, сейчас. А раньше просто этого не было. Таких организаций, скажем так. А сейчас. Не было палітычных сілаў, якія раней вас цікавілі? Нет, не было, честно, не было. А сейчас вот так случилось. А дык ну вось распавядзіце, чым ну вось прывабліваюць ну вось гэтыя кандыдаткі, ну кандыдатка фактычна, аб'яднаны штаб у параўнанні вось з людзьмі ад традыцыйнай апазіцыі, якія балатуюцца на пасаду прэзідэнта? Простите, пожалуйста, я недавно в Беларуси, поэтому я не, скажем так, не ведаю белорусскую мову так, как надо. Поэтому не совсем. Чым кандыдатка гэтая адрозніваецца ад кандыдатаў апазіцыі іншых, якія зараз балатуюцца? Ну, наверное, чем? Господи, чем же они? Так сразу сейчас я не скажу. Но, понимаете, когда смотришь, все что-то обещают. В принципе, как и девчонки обещают что-то, правильно? Но, наверное. Господи, как же это? Ну, просто я на них надеюсь, вот так скажу. Вот и все. Дзякуй вам вялікі. Вось уключылі музыку, вы чуеце, спадзяюся, песню «Я нарадзіўся тут», якую спявае Зміцер Войцюшкевіч у запісу, вядома, не жывую. І ўсё яшчэ сцягваецца шмат людзей сюды на мітынг Святланы Ціханоўскай. Никогда не было, потому что На улице было, потому что, ну, она без Тихановской так. Добры дзень. У нас жывая трансляцыя Радыё Свабода. Распавядзіце, калі ласка, чаму вырашылі вось на Ціханоўскую сёння прыйсці? Решили, значит, решили. Пора что-то уже решать. Вот и все. Коротко, не ясно. Не, распавядзіце больш падрабязна, што трэба вырашаць? Ну, решать это самое все по поводу детей, по поводу внуков, по поводу это самое. Мы уже тут свое дожили, пенсионеры. А этот, вот так. А дык вы падтрымліваеце кагосьці з кандыдатаў, ужо вырашылі, за каго будзеце галасаваць? Дело в том, что на данном этапе нет кандидатов в это самое. Ведут, ну, сами знаете, что. Вот. Но дело в том, что нужно решение какое-то принимать для нас, стариков. Вот и все. Добра, дзякуй. Коратка, не зусім зразумеў, пра якое рашэнне казаў гэты чалавек. Добры дзень. Радыё Свабода, у нас жывая трансляцыя. Вось пытаемся, што гарадзенцаў прымушае прыходзіць на Ціханоўскую сёння. Ну, хороший вопрос. Наверное, просто остался единственный альтернативный кандидат, который проводит митинги, на которые мы можем прийти, послушать и узнать, что нам предлагают нового. Вот. А іншыя кандыдаты, ці яны ўжо былі ў горадзе у вас? Я ничего не слышал, поэтому не могу сказать, были, не были. Знаю, что есть этот митинг, я на него пришел. А што ўвогуле думаеце пра вось палітычную кампанію сёлетнюю? Смешанные чувства. Это все очень странно. У меня других комментариев нет. Вот. Я считаю, что, ну, это странная кампания. Вот. А, странная, дзіўная ў сэнсе якім? Ну, вообще, все, что происходит, это, ну, вот у меня одно слово: странно. То есть я ожидал другого. Вот. Якога? Я ожидал, что будут кандидаты ездить там по городам, общаться все, абсолютно все. Все до одного общаться там с людьми открыто. Вот. Но на самом деле есть кандидаты, которые вот собирают митинги, есть, которые вообще ничего не делают, и зачем они, непонятно, да, то есть, ну, как-то. Яны кажуць, што гэта дзеля бяспекі людзей яны не збіраюць. Может быть, может быть. Вот, но не знаю, что вам сказать. Добра, дзякуй вялікі. Вось месца, дзе мы пачыналі стрым, ужо запоўненыя людзьмі, і ўсё больш іх збіраецца. Вось адсюль, напэўна, каля 300 метраў да сцэны, і вось вся гэта пляцоўка паркавая, можаце зараз бачыць, забіваецца людзьмі. І, канешне, не параўнальна, напрыклад, з тым, што учора мы былі ў Лідзе. Ну, там жыве ў чатыры амаль разы менш людзей, чым у Горадні. І на ўскрайку горада знаходзілася пляцоўка. Вось. І цікава, канешне, колькі сёння тут прыйдзе людзей. Добры дзень. Радыё Свабода, жывая трансляцыя Радыё Свабода. Распавядзіце, дзе вы бел-чырвона-белы сцяг узялі? На входе плохо слышно. Радыё Свабода, у нас жывая трансляцыя. Вось распавядзіце пра Ціханоўскую, на якую вы сёння прыйшлі. Што вы хочаце ад яе пачуць? Ці ўжо чулі, проста хочаце пабачыць яе ўжывую? Я от нее уже все услышал, что я хотел. А хочу ее просто пришел ее поддержать. И хочу, чтобы здесь было не пока что, считаю, у нас немного в Гродно. Гродно какой-то сонный город. А надо равняться на Минск. Там Мы, спадарства, безумоўна, ў Горадню будзем пераносіцца а 12 гадзіне. Распачалося вось гэтае мерапрыемства, дзе збіраюцца людзі, але самой Святланы Ціханоўскай і таксама спадарыні Калеснікавай і спадарыні Цапкалы яшчэ няма на месцы. Абавязкова будзем зазіраць. Так, яны звычайна чакаюць, пакуль збярэцца натоўп, прыязджаюць, выходзяць крышачку пазней. З таго, што я бачыў, таксама змянілася вось апошнія дні. Гэтыя пікеты адбываюцца такім чынам, што выступае ў іх дзяўчына, спявае розныя песні. Я бачу, што яна ўжо ездзіць таксама з імі з горада ў горад, бо раней яны змянялі людзей, цяпер бачна, што пэўна каманда сфармавалася і яны прыблізна робяць гэта па адным сцэнары. Перад пачаткам эфіру да нашых журналістаў, да нашай здымачнай групы адмыслова іх знайшлі і падышлі міліцыянты, папярэдзіўшы, што калі хоць адна хвіліна з'явіцца ў эфіры стрыму, то яны будуць затрыманыя, тэхніка канфіскаваная цалкам уся. Вось так адбываецца ў Беларусі праца недзяржаўных журналістаў, як бы парушаецца закон таксама, таму што насамрэч кожны мае права ў Беларусі, грамадзянін, здымаць тое, што адбываецца. Неважна, маеце вы акрэдытацыю, маеце пасведчанне ці не маеце вы акрэдытацыі і пасведчанні. Вы, наши гледачы, таксама можаце дастаць камеру і весці стрым, і вам за гэта нішто не можа быць зроблена. Гэта вашае права, калі вы не парушаеце права іншых. Можна рабіць таксама здымкі, якія размяшчаць у сацыяльных сетках, каб усе ведалі, што адбываецца. Мяркуем, што ў Горадні будуць тысячы людзей, гэта ўжо цяпер можна сказаць. Адзінае, пра што просяць таксама і арганізатары, і часамі мы просім вас, калі вельмі шмат тэлефонаў у адным месцы ўключаныя, у нас з'яўляюцца праблемы з сігналам. Вы гэта таксама, калі глядзелі нашыя стрымы, неаднаразова бачылі, і таму просім таксама як арганізатары пераводзіць тэлефоны ў авіярэжым на час, пакуль адбываецца вось гэты мітынг. Пераводзьце вашы тэлефоны ў авіярэжым. Здымкі пры гэтым відэа вы можаце рабіць, просто вы іх выкладзіце крышачку пазней, але у розных кутках Беларусі людзі змогуць, дзякуючы стрымам, бачыць, што адбываецца. А і ўжо цяпер, спадарства, нягледзячы ні на авіярэжым, ні на чыгуначны рэжым, ні на які, пераносімся ў Горадню і адтуль самае галоўнае. 98 за Лукашенко. И сразу он побеждает. Ну что тут сделаешь? А сёлета ці не можа такога быць? А ў гэтым годзе ці не можа такога быць? То же самое будет, ребята. И наблюдателей, они независимых, даже я не говорю в избирательной комиссии, они даже наблюдателей не пустят, а пустят своих проверенных. Поэтому надо поддерживать их, любого, но, как говорят, только не Лукашенко. Нашым журналістам пагражаюць, што забяруць тэхніку за тое, што мы будзем весці стрым, а мы ўсё роўна вядзем, прычым вядзем з розных кропак у Горадні. І зараз наступная таксама магчымасць паказаць вам, што адбываецца крышачку пад іншым кутом. «Страна для жизни». І таксама стрым, які ўжо зараз з'явіцца, Радыё Свабода. Так, дзякуем, дарэчы, нашым калегам вельмі з Радыё Свабода за тое, што яны нам даюць таксама магчымасць паказваць вам, што там адбываецца. У гэты ж час канал «Страна для жизни» таксама вядзе свой стрым, прычым яны хіба што навучыліся паказваць гэта праз кабель. «Страна для жизни», і падказваюць, Святлана Ціхановская з'явілася Ўжо ў Горадні. з'явілася ў Горадні, так. Нет, имеется в виду, что они, ну, я что они потому что в Украине то есть штаты то же самое, Евреи это самое священное писание, которое потому что изначально для них Библия, то есть самое хорошо, если я нет, почему не Ну, вось, што мяне здзіўляе, што гэта ўсё ж такі цэнтр Горадні, гэта, з таго, што я разумею, так, стары горад, яны ідуць яшчэ па старым горадзе. Не бачу Марыі Калеснікавай. Так, Марыі Калеснікавай не бачна, бачым Вольгу Кавалькову побач. Таксама, так, гэта вуліца Савецкая ў Горадні, ўсё ж такі кавалак дарогі да месца, дзе ў гэтай хвіліны збіраюцца людзі, ўжо тысячы людзей там сабраліся, як мы маглі бачыць са стрыму Свабоды, а вось кандыдатка з паплечнікамі ідзе праз цэнтр Горадні. І вось людзі затрымліваюцца, просяць, пэўна, зрабіць сэлфі. Ўжо такія сэлфі бачылі ў сацыяльных сетках. Спыняюць. Бачна, што Горадня ў суботу даволі сонны горад. Поэтому не попадем. Майдан. Пускай больше собирают. Кстати, это, ну, вот, Марк, Пакуль рыхтуецца Святлана Ціхановская да сустрэчы з выбарцамі. Штосьці адбываецца. Мне здаецца, яны ішлі ў адзін бок, зараз ідуць у іншы. Магчыма, штосьці адбываецца тут. І можа, яны на кагосьці чакаюць ці мае адбыцца нейкая сустрэча, бо незразумела. Давайте быстро, нет времени. Раз, два. Примерно в ту же цель. Людзі са штабу падганяюць, давай хутчэй рабіце селфі, таму што няма часу. Людзі чакаюць, таму што спатканне ў Горадні запланаванае на 12 гадзіну, ўжо 12:20. У Ваўкавыску 15:30, аўтастаянка на набярэжнай па вуліцы Маркса, і ў Слонеме 19 гадзіна, стадыён «Дынама». Гарадзеншчына. Ох, прабіраюцца па заходняй Беларусі, усходнюю ўсю аб'ехалі, мы ўжо пра гэта казалі, і дабіраюцца да маёй роднай Берасцейшчыны. Заўтра будзе ў Берасці пікет. Вось спадзяюся, што родны горад таксама пакажа, тым больш што ў Берасці традыцыя праводзіць пікеты, яна ўжо, можна сказаць, сталая кожную нядзелю. Праціўнікі пабудовы акумулятарнага завода пад Берасцем, не экалагічнай вытворчасці, як яны лічаць, выходзяць на кармленне галубоў на плошчу, і гэта адбываецца пазней шэсце таксама праз цэнтр старога горада, праз вуліцу Савецкую. Прызвычаіліся, што сотні людзей ходзяць кожную нядзелю, і якраз заўтра нядзеля, што вельмі сімвалічна. Я думаю, што штаб выбраў гэты дзень не выпадкова. Усё прадумана, выходны дзень і сёння, і заўтра, таму людзей павінна быць на гэтых сустрэчах шмат, тым больш што надвор'е вельмі добрае. Напярэдадні таксама тысячы прыхільнікаў кандыдаткі сабраліся ў Лідзе і Смаргоні, таксама Гарадзеншчына, так распачаўся. Так, родная, дарэчы, для Валерыя Цапкалы, ён, калі я не памыляюся, з Горадні. Так што так распачаўся гэты гарадзенскі візіт сёння у сталіцы рэгіёну, так сказаць. І таксама падкрэслім, што напярэдадні адбываліся затрыманні у Маладзечне нашых журналістаў Дзяніса Дзюбы, Змітра Міцкевіча, Машы Арцыбашавай, Алеся Сіліча, а таксама у Лідзе Уладзіміра Лунёва і Галены Абакунчык. Вось, дарэчы, яшчэ одно яскравае сведчанне пра тое, што менавіта Белсат апынаецца пад галоўным ударам. Паглядзіце, блогеры, канал «Страна для жизни», гэта просто прыватны, можна сказаць, блогерскі канал, вядзе стрым, вядзе неаднаразова гэты стрым. Яны падключыліся пад кампанію Святланы Ціхановскай, і да іх у прынцыпе прэтэнзіяў няма, і вядома, што калі іх будуць чапаць, то гэта адгукнецца на ўсіх мітынгах таксама і перадвыбарчых пікетах, потому что пра гэта будуць казаць, калі ім будуць забараняць, а Белсат атакуюць. Таксама на міжнародным узроўні гаворка ідзе пра Святлану Ціхановскую у замежных медыях. Сёння раніцай, напрыклад, польскае радыё Ток FM звязвалася з Анджеем Пачобутам з Горадні, які распавядаў і пра Святлану Ціхановскую, і пра Вераніку Цапкалу. Бачна, што трэба тлумачыць замежнікам тую сітуацыю, якая адбываецца, бо не до конца людзі разумеюць, што чаму Святлана Ціхановская такая важная кандыдатка, што менавіта ў Горадні адбылася правакацыя супраць ейнага мужа. 29 траўня ён быў затрыманы тут падчас пікету па зборы подпісаў за Святлану Ціхановскую. Што адметна, пікеты па зборы подпісаў, яны абсалютна легальныя, і тое, што там адбылося, ўвогуле, ну, ні ў якую браму не ўлазіць, таму што гэта была правакацыя відавочная, шытая чырвонымі ніткамі. Бачна было, як падышла гэтая жанчына, спрабавала Сергея схапіць за рукі. Ён ад гэтай правакацыі спрабаваў адысці, але з'явіліся міліцыянты, і хоць Сергея не было зусім нават побач, ён адышоў метраў на 10-15, 15, пачалася нейкая пэўная заварушка, і ў выніку гэтай заварушкі нібыта пацярпеў міліцыянт. Вось, магчыма, па гэтаму Святлана Ціхановская вырашыла прайсціся вось вуліцай Савецкай і цэнтрам гістарычным Горадні, каб пабыць у гэтым месцы, так, дзе і, уласна кажучы, адбывалася гэтая правакацыя і дзе адбылося затрыманне мужа, пасля чаго, уласна, Сергея Ціхановскага мы ўжо і не бачылі на свабодзе. Так, ён застаецца за кратамі, яму выставілі ж таксама новыя абвінавачанні. І якраз бачым, зараз ідзе па плошчы Святлана Ціхановская, вось справа фарны касцёл у Горадні. Гэта так, фарны касцёл па левым баку ад Святланы Ціханаўскай. Бачна, што паглядаюць штабоўцы на гадзіннікі, бо разумеюць, што людзі чакаюць, хаця, напэўна, ёсць кантакт, і вось адсюль мы бачым таксама, што адбываецца так на пікеце, і, як мы і абяцалі, з розных кропак паказваем тое, што адбываецца. Паглядзіце, Святлана Ціханаўская яшчэ ў цэнтры Горадні, а тут у Калоскім парку, які знаходзіцца крышачку паподаль ад цэнтру, ужо сабралася шмат. Ну, я б не сказаў, што пакуль бачна, ну, можа, да 1000 ёсць асобаў з таго, што мы бачым. Мяркую, што яшчэ людзі падыходзяць, тым больш што там ёсць агароджа і металашукальнікі, зноў жа, напэўна, нейкая кантроль адбываецца на ўваходзе. Так, дарэчы, нядаўна Белая Русь ладзіла мерапрыемства масавае ў падтрымку, я так разумею, Аляксандра Лукашэнкі. Не памятаю, што гэта быў за раённы цэнтр, але, як аказалася, там металавышуквальнікі не патрэбныя, ніякія захады дадатковай бяспекі, брамкі, вось гэтыя агароджы не спатрэбіліся. То бок, калі мы кажам пра тое, што ў Беларусі ёсць рызыка нейкіх тэрарыстычных атакаў, так як нам цвердзяць улады, баевікі нейкіх прыватных ваенізіраваных кампаніяў з Расеі, то яны чамусьці кіруюцца толькі ў бок Святланы Ціханаўскай і ніякім чынам да іншых мерапрыемстваў Ну, і чамусьці не маюць. толькі найбольш пра гэтыя пагрозы кажа сам Аляксандр Лукашэнка. Можа, яму гэта і пагражае, але прынамсі беларусы мірныя людзі. Вераніка Цапкала і Святлана Ціханаўская вось пачынаюць актыўны рух, відавочна, да транспарту, так, дзеля таго, каб перамясціцца ў Калоскі парк, дзе Бачна, што ўжо прыспешылі, так. чакаюць прыхільнікі. Сапраўды, чамусьці няма Марыі Калеснікавай, Марыі так, Калеснікавай. прадстаўнічкі, ці нават зараз яна ўзначальвае штаб Віктара Бабарыкі. Яна таксама выступае ўвесь час разам з Веранікай Цапкалай, Святланай Ціханаўскай, але яе тут не бачым. Вольга Будзем спадзявацца, што Кавалькова. яна неяк асобна пад'едзе. Вольга Кавалькова. Вольга Кавалькова побач. зараз узначальвае, яна узначальвае арганізацыйны аддзел штабу Святланы Ціханаўскай. Ну, таксама Вольга Кавалькова, трэба нагадаць, хацела стаць кандыдаткаю, збірала подпісы. Так, яна была прэтэндэнтам у кандыдаты на гэтых выбарах. Што цікава, яна, як любяць зараз казаць, прадстаўнічка старой апазіцыі, прадстаўляе партыю «Беларуская хрысціянская дэмакратыя», яна старшыня гэтай партыі. І яшчэ цікавы факт пра Вольгу Кавалькову: яна уласніца дыплома Акадэміі Міністэрства ўнутраных справаў. Яна юрыстка, скончыла, магла пайсці па сцязі вось міліцэйскай, як бы, і быць зараз па іншы бок барыкадаў, але яна прыкладае свае юрыдычныя намаганні якраз зараз, як каб адстойваць правы тых, хто церпіць ад людзей у пагонах. Но мы же, это, у нас же пол Бачым, як Святлана Ціханаўская цешыцца з Давай. таго, што знаходзіцца ў Горадні. Можна яе таксама зразумець: на жанчыну абсалютна нечакана звалілася роля галоўнай апаненткі Аляксандра Лукашэнкі. Яна 2 месяцы таму пра гэта і падумаць не Вось магла. менавіта такім чынам замежныя медыі яе прадстаўляюць, прычым гавораць пра Святлану Ціханаўскую як лідара апазіцыі. Гэта вельмі цікава, што гэта звычайная жанчына, якая не імкнулася ў палітыку, нават, як яна сама прызнаецца, не цікавілася палітыкай, але раптам сталася галоўным палітыкам Так, апазіцыйным. галоўным апазіцыйным палітыкам у Беларусі. Але бачым, што вось чалавечыя такія рухі, яна таксама скажа: не магу згадаць Аляксандра Лукашэнку у такіх чалавечых абставінах, каб ён сябе паводзіў так разняволена, спакойна, з клюшкай свабодна. і шайбай. Так, ён увесь час адчувае, як на відавоку сябе, увесь час паводзіць сябе, як быццам ён не чалавек, а проста каменны палітык, такая пліта з граніту. Паказвае, што ён не аддасць уладу. Святлана Ціханаўская, зрэшты, таксама зрабіла заяву пра тое, што яна вельмі так спачувае Аляксандру Лукашэнку, калі б той выйграў выбары. Ну, маецца на ўвазе, гэтыя выбары выйграе, так? Ну, напрыклад, так. Ну, улічваючы тое, колькі людзей збіраецца за Святлану Ціханаўскую цяпер і колькі прыходзіць людзей на пікеты Аляксандра Лукашэнкі, конечно, не дзіўна. Здаецца, што штосьці ў грамадстве ўсё ж такі. Адбываецца нейкія пэўныя зрухі. Пры гэтым назіраюць за Святланай Ціханоўскай і дзяржаўныя медыі. Тэлеканал АНТ заявіў пра тое, што людзі з Бангалор, вось гэта дзясяткі тысяч людзей, гэта людзі, якія прыйшлі проста на канцэрт і не будуць галасаваць на Святлану Ціханоўскую. Выйшаў такі сюжэт аўтарства Ігара Тура, у якім той разважаў пра самы масавы мітынг у гісторыі краіны за апошнія гады, і, на думку супрацоўніка дзяржаўнага тэлеканала, многія людзі прыйшлі не на мітынг, а толькі на канцэрт, ды галасаваць за Ціханоўскую не будуць. Спадарства, пішыце, што вы думаеце пра такія матэрыялы, ці і калі вы былі на нейкіх сустрэчах, мітынгах Святланы Ціханоўскай, то чакаем на каментары вашы. Ці вы сапраўды туды пайшлі музыку паслухаць, песні паспяваць, проста пастаяць, а галасаваць на Святлану не збіраецеся? Але мы робім таксама апытанні ўвесь час людзей, якія у тым ліку ходзяць на вось гэтыя пікеты перадвыбарчыя, на сустрэчы, і самі маем магчымасць праверыць. І я памятаю, што не было такіх людзей, якія хіба што казалі пра тое, што прыйшлі проста на музыку. Звычайна людзі кажуць: «Мы з кандыдатам ужо вызначыліся», альбо кажуць, што, на жаль, нашага кандыдата знялі, але цяпер яго прадстаўляе, нашага кандыдата, Святлана Ціханоўская. Нас задавальняе тая павестка, пра якую яна кажа, што яна хоча правесці новыя чэсныя выбары ў Беларусі і там будуць прысутнічаць усе кандыдаты. Але не памятаю нікога, хто б сказаў пра паход на канцэрт. Таксама бачу, у нас тут дыскусія ў каментарах нашых гледачоў пра мову. Таксама пішаце пра тое, Жека Беларус піша, што Тур літчанін і ганьба. Гэта ганьба. Тут цэлая дыскусія пра мову, на якой мове размаўляць, па-расейску ці па-беларуску, і адзін з каментатараў нам піша, што не трэба раз'яднання. Сапраўды, давайте усе быць разам. Давайте на хвіліначку паслухаем тое, што адбываецца там, у Горадні, са Святланай Ціханоўскай, падключым гук, а нас на секундачку выключым. Дадим, дадим сейчас, стой, там тоже есть. Олег, включай Муры. Как всегда. Ваша привет. А мне ехать с вами или там? Место есть. Мы там лучше споем. Да, у нас. Все, машите ручкой, может, там не получится стрим вести. Да, стрим может не получиться. Мы попросим людей выключить телефоны, конечно, но в Слуцке вчера тоже просили, и опять Слуцк, ты видишь. Ну вот Слуцк у меня вот в Лиде не получилось, поэтому. Можно? Да мы все равно ждем, я выйду сейчас. Хочу просто такую. Без белого браслета бесполезно. Давайте. Света, волосы поправь немного. Вот здесь, да. Вот здесь? Мгм. А где моя это, Света? Света где? Ребят, вот сделать это проще простого, понимаете? А вы даже такую мелочь не можете. Нет, это вы только что дали, понимаете? Ну, ребят. Да. Не, ладно, я шучу. Давай, конечно. Сидишь, точнее, белорусы, по два телефона. Каждый один рабочий. Так, не успокойтесь. Осталось все, да? Мы брали много на пикет, почему раздали? Наверное, с бумажки. Почему такая мелочь не делается? Ребят, тут очень большая просьба. Ничего сложного, да? Бумажку повесить, да все что угодно. Да, у меня все равно друзья мы... хотят бумажечку повесить. Да кто... Не хотят, надо взять и повесить. Это же не сложно. А фото можно сделать? Спасибо. Я на работе, я с А вам я на работе. Пожалуйста, Давай. Пожалуйста, благодарю. За то, что стараетесь за нас, за наших детей. Наша страна вас просто обожает. Силам. Я не знаю, я просто Волнуйтесь, не хотите, я обычный человек, я тоже так не буду. Да, просто я, да. А, вот с котиком вас? Да. Спасибо большое. Она смогла прийти сюда. Здравствуйте, пара. Будем голосовать? Нет, ребята, не будем голосовать. Надо одевать сейчас. Я вас прошу, Давай, люди, как мы одевайте договаривались. браслеты сейчас уже. Так, а где ваш Черный. На встрече были, когда вот вашего мужа арестовали, еще делали фото, я фото прямо здесь. И спустя вот час. Сделаешь папе белый браслет, этот себе забирай, а папе сделаешь браслет из чего угодно дома, с кусочком ткани, попросишь маму собрать. Хорошо? Вон ленты такие, да, вот тут вешают. Найдем, найдем. Ну, это ж обычно лента атлас. Хорошо, спасибо, удачи вам. Спасибо. Приходите в парк. Желаем многосветлую. Мы сейчас ехали, очень много людей едет в парк. Проезжали машины. Видел? Давай, дружище, будешь жить в Новой Беларуси. Пока. Ну-ка, помашите ручкой. А? Помашите ручкой. Привет! Привет. Ён на плошчы ў гарады, песні, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчай дым. Ён спяваў: «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, паміж свабоды добяры, а мой хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, паміж свабоды добяры, а мой хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Вось пабачылі мы і Марыю Калеснікаву. Спрачаемся зараз з Сяргеем, ці гэта яна здымала гэта ўсё і паказвала, а зараз перадала тэлефон сваёй нейкай калезе, можа, ці калегу. Магчыма, папрацавала ў якасці аператара, хаця, канешне. Каманда ў іх салідная, мне здавалася, што хтосьці мог ахова зрабіць. Салідная і кіроўцы, бачна, што ўсё прадумана. Так, і моладзі у іх вельмі шмат там маладых людзей, якія таксама за імі ішлі, бачна было, што гэта людзі са штабу, пэўна. Вось, паглядзіце, дарэчы, пад якую песню яны падарожнічаюць, выязджаюць. Гэта гімн, які мы сёння ўжо два разы паказвалі, гімн штабу Святланы Ціханоўскай на гэтых выбарах. Бачым, што стартуе. Ну і, значыцца, Марыя Калеснікава таксама будзе на пікеце. Можна. Яны у траіх нязменна Так, будуць. Гэта значыцца, што не будзе сёння выключэння. Рушыла калона з цэнтру Горадні ў Каложскі парк. Літаральна, я думаю, што тут лічаныя хвіліны, бо гэта недалёка. Так, 4-5 хвілінаў, думаю, каб ім даехаць і дайсці. Дарэчы, ёсць цікавостка, можам зараз вам паказаць, што адбываецца таксама на пікеце Святланы Ціханоўскай у Каложскім парку. Вось і такія прыхільнікі таксама прыходзяць. Цікава, ці гэта фанат Аляксандра Лукашэнкі, ці гэта чалавек, якіму загадалі прыйсці, ці можа вы, спадарства, нашыя гледачы, пазнаеце гэтую асобу. Маскі цяпер перашкаджаюць ідэнтыфікаваць некаторых людзей, так, але ўсё роўна пазнаюць. Самае цікавае, што калі чалавека добра ведаеш, што То калі пазнаеце, пішыце, калі ласка, Дарэчы, нам. паглядзіце, мне здаецца, што ўжо пад 1000 магло сабрацца з таго, што мы толькі бачым. 1000 можа быць ужо ў Горадні на гэтым пікеце. Усе людзі са сцяжкамі, паглядзіце, прыходзяць, нават гэты маскоўскі герб, Георгій, хіба. Так, ну гэта выглядае так, на герб. Дзіўная розная сімволіка, але я думаю, што нічому здзіўляцца ўжо не трэба. На гэтыя пікеты прыходзяць людзі з расійскімі сцягамі, мы бачым сцяг Ізраільскі Ізраілю, сцяг. Бачылі сцягі Еўразвязу неаднаразова, то бок гэта даволі цікавы таксама фенамен, таму што калі раней у асноўным кандыдаты аб'ядноўвалі сілы пранацыянальныя, то зараз мы бачым вельмі розныя і прыхільнікі, можна сказаць, аб'яднання, магчыма, з Расіяй, прыхільнікі еўрапейскага выбару Беларусі, яны прыходзяць на гэтыя, так, на гэтыя вуліцы пікеты. Горадні вось цяпер з калоны Святланы Ціханаўскай, якая рухаецца ў кірунку Калоскага парку, і ўжо праз лічаныя хвіліны тыя людзі, якія сабраліся, змогуць пабачыць сваю кандыдатку. Мне падаецца, Ігар, што тут паяднанне ўсіх самых розных людзей адбываецца вакол менавіта Святланы Ціханаўскай, бо праблема для ўсіх адна, гэта праблема вядомая 26 гадоў. Так, шмат хто кажа, што галоўнае — гэта змяніць уладу, таму што сапраўды шлях Беларусі можна абіраць як заўгодна. Гэта дыскусійная справа для грамадства беларускага. Але той факт, што сёння ніякай дыскусіі ў нашай краіне няма і немагчымая ніякая дыскусія, пра ўсё вырашае адная асоба, я думаю, што гэта не дыскусійны факт. Увогуле няма ніякай дыскусіі, няма ніякай размовы, ёсць толькі адзін голас, які гаворыць пра тое, што краіну не аддасць, так, што краіну вы не атрымаеце, Цікава, што гэтае вы. забыўшыся, што гэтая краіна належыць беларусам. Так вось пра каго Александр Лукашенко кажа, калі ён кажа, што гэтую краіну вы не атрымаеце? Хто гэта мы? Беларускі народ? Паслухаем, можа, нешта важнае гучыць у аўце. Мы поддерживаем независимых журналистов и прессу, и блогеров, и просим власти не препятствовать независимую прессу, которая правдиво преподносит информацию о том, что происходит в Беларуси. И призываем государственные телеканалы тоже присоединиться к правдивому освещению информации, которая есть на наших митингах и пикетах. Приходите, снимайте, показывайте, сколько людей сегодня приходит на наши мероприятия, поддерживает Светлану Тихановскую и поддерживает перемены в Беларуси. И журналистам большое спасибо за ваш труд, за вашу работу. И мы надеемся, что изменения произойдут, и для вас будет большое поле для деятельности в Беларуси. Так, вот нам туда Ну и ехать, а силовым мы туда уже структурам заехать тоже, не можем. Знаете, не надо так усердствовать, не надо так уж стараться при выполнении вот этих вот приказов. У вас всегда есть возможность оставаться человеком. Как нам туда проехать? Можно песню еще? Вось якраз наперадзе вуліца Лермонтова, бачна, што перакрыта стаіць аўтамабіль ДАІ. І гэта і ёсць наўпроставая дарога ў Калоскі парк. Цікава, ці сапраўды гэта адмысловая перашкода. А паказваюць, што разварот, але зараз пад'едуць, пэўна, скажуць, што гэта Давайте Святлана послухаем. Здравствуйте. Здравствуйте. А мы доверенные лица Светланы Тихановской, мы едем на пикет. А чего так? Вообще никого не пускать. А на стоянку на эту заехать можно? А на стоянку на эту? Я положу, пустить надо. Ставьте машину, пешком нельзя. Как я, ты что, смеешься, что ли? Давайте, давайте, давайте. Я на Коложу заеду. У меня там гараж, я там живу. Ну что ты смеешься? Проезжайте. Разворачивайся. Чего? Я в Калужу Там еду. проходит массовое мероприятие. Очень. Так. Это не первый город. В Риге вчера тоже перекрыли движение, не дают подъехать И как к месту, нам теперь туда где проводятся проехать? мероприятия. Вот сюда, на Хотя парковку. мест свободных, припарковаться есть много на А вот улице. здесь Сделать все, чтобы Я было, думаю, там тоже далеко нас не пустят. идти. Видишь, стоят с мигалками. Только если здесь куда-то Давай, ну, заезжать. давай будем просить. Подъезжай с мигалками ночью делать. А, кстати, в некоторых городах, я вам скажу, Да, вот, нас например, пропускали. А в Сморгоне как хорошо встретили Да, нас нас. встречают и пропускают. Слушай, в Гомеле. Как Вот сюда вот заехать направо. Не, нам далеко идти, ребят. Посмотри, Алекс, сколько нам идти пешком? 950 метров, в принципе. Ну, километр это, ну, минут Прямо 10, туда, если 15. Давай. А если туда подъехать ближе? Мы, спадарства, назіраем за тым, як калона Святланы Ціханоўскай спрабуе даехаць на ўласны пікет, бо перашкоды, створаныя ДАІ, адмысловыя, паперакрывалі дарогі. Але цікава, я вось бачу ўжо, што яны змаглі аб'ехаць. Яны выехалі на тую ж самую вуліцу, толькі што За ў іншым месцы. даішнікам. Глядзіце, ДАІ зараз выехала. Вось справа гэта дарога на Лядовы палац. І зноў, і зноў стаіць перакрываюць. Вось гэтая даішнік. вуліца, так. У канцы гэтай вуліцы, літаральна праз 300 метраў, ёсць уваход у Калоскі Паслухаем, парк. што кажа даішнік. Понимаем, нужно ближе мы едем здесь, как бы представитель штаба Светланы Тихановской, да, доверенные Три доверенных лица Светланы, лица. три доверенных лица Светланы Тихановской. Так а на каком основании ограничено? А скажите, а когда Александр Григорьевич едет, вы его тоже на общих основаниях вы пропускаете? Он тоже, он такой же кандидат. Подождите, он такой же кандидат. Какой? Я вас спрашиваю, вот Александр Григорьевич то же самое? А можно мы вдоль улицы здесь припаркуемся, вот здесь, на этой улице? Ну, На час. Пока будет идти пикет. Мы же на митинг. Ты праехаў. Мы же на митинг. Бачыце, што праехаў на скутары чалавек. Пишет. Ограничено движение, пока не проедете. Смотрите налево. Абмежаваны рух, кажуць. Прытым мы бачым, што скутары, матацыклы праязджаюць свабодна, але толькі ёсць перашкода для аўтамабіля Святланы Ціханоўскай і прадстаўнікоў штабу. Так а где? А мы просто не... Вельмі, дарэчы, слушнае Давайте пытанне. налево или направо. Да, налево. А как ближе нам идти? Раіўся праз тэлефон таксама супрацоўнік ДАІ, што яму рабіць. Гэта таксама досыць А если за цікава. этим вот мы станем, нет? Ли тут? Так, і яшчэ што адметна, што кіроўца, як мы чулі, пытаецца, ці Александр Лукашенко таксама на агульных правах, калі ён з'яўляецца кандыдатам, ездзіць, але мы ведаем, што Калі едзе для Александра Александр Лукашенко Лукашенко, перакрываюць паўменску. Увесь горад і ходзяць, папярэджваюць, да вокнаў нават нельга падысці тады. Стаіць тады ўвесь горад, Александр Лукашенко едзе, але калі едзе альтэрнатыўны кандыдат, то для альтэрнатыўнага кандыдата закон. Там въезд во двор. Блин, там уже место заняли, там было место. Чаму так адбываецца, ніхто па сутнасці не можа сказаць, але ну, гэта такія штучныя перашкоды. Гэта тое ж самае, што з нашымі журналістамі, якіх затрымліваюць, забіраюць абсталяванне, потым выпускаюць праз некалькі гадзінаў, каб толькі перашкодзіць працы. Але мы яшчэ раз падкрэсліваем, шаноўныя праваахоўнікі, што гэта не перашкаджае працы, што гледачы і так даведваюцца інфармацыю. Мы жывем у 21 стагоддзі, і нельга заблакаваць інфармацыю, нельга. Нічога схаваць немагчыма сёння. Гэта калі, напрыклад, вось пра тое ж ОНТ казалі, і ОНТ паказвае, што на пікет у Менску сабралося, першы, які быў, калі было каля 7 тысячаў асобаў, як па падліках кажуць, што там сабралося некалькі сотняў людзей, даюць кадры з пачатку, калі толькі людзі пачалі прыходзіць, гэта выклікае толькі смех у тых, хто ведае праўду. Праўду ведаюць усе, таму што ў Беларусі адзін з самых высокіх узроўняў карыстання насельніцтвам інтэрнэту, а ў інтэрнэце, на шчасце, пакуль што ўлады межаў паставіць не могуць. Галоўны вораг цяпер зробіцца інтэрнэт, з Дарэчы, якім ўжо змагаюцца так, таксама. Так, дарэчы, ўжо кіраўнік, хіба што так, Рады бяспекі у нас Раўкоў, які былы міністр абароны, казаў, што інтэрнэт могуць перакрыць у Беларусі, калі будзе такая патрэба. Ужо пачаўся там мітынг, і мы вось спрабуем да вас дабрацца, але забараніў нам даішнік выязджаць да парку, таму пойдзем зараз пешу. Спадзяюся, што Святлана і каманда даедуць да самого месца, іх прапусцяць і ім не прыйдзецца ісці праз увесь горад. Прыходзьце ў Каложскі парк, гарадзенцы, будзем вас чакаць там. А таксама мы сёння наведаем Ваўкавыск і Слонім. Спадзяюся, што, канешне, вы ўсе таксама далучыцеся і прыйдзеце. У нас крыху змяшчаецца наш графік, бо мы крыху са спазненнем пачынаем у Гародні. У 15:30 у нас запланавана сустрэча у Ваўкавыску і ў 19:00 у Слоніме. Таму таксама просім усіх далучацца, прыходзіць на нашы мерапрыемствы. А заўтра у нас запланаваны Баранавічы ў 10 гадзін, у 12, не, у 14 гадзін Берасці і ў 18:00 мы плануем быць у Бярозе. Усе планы апісала Вольга Кавалькова, што будзе адбывацца. Гэта быў канал «Страны для жизни». Я думаю, што будзем яшчэ тут таксама пераключацца і з розных пунктаў паказваць. Раздзяліліся аўты ў калоне Святланы Ціханаўскай. Святлана Ціханаўская знаходзіцца ў іншым аўце. Спадзяемся, што там усё ў парадку, бо пакуль не маем адтуль сігналу. Але таксама тут ёсць рызыкоўны момант, калі даішнікі блакуюць пад'езды, ці ў самой кандыдаткі не ўзнікне праблема, каб з'явіцца на гэтым пікеце, на гэтым мітынгу. Вельмі спадзяемся, што не перашкодзіць ёй там аказацца. Думаю, што гэта не нейкі план па затрыманні, толькі яны не хочуць, каб там збіраліся аўтамабілі, бо сапраўды ў Калоскім парку гэта па сутнасці невялічкая вуліца туды вядзе. Але і ўсё ж такі туды ўсе давераным будуць пад'язджаць. асобам, штабоўцам галоўным Святланы Ціханаўскай хіба варта было б дазволіць даехаць. Але як у нас з ДАІ? Яны атрымалі загад, так, і галаву уключаць ці браць на сябе ініцыятыву даволі рызыкоўна. Так, лепш проста выконваць загад, які быў атрыманы. Паглядзім, давайте, спадарства, кадры з-пад сцэны ў Калоскім парку. Гэта, я так разумею, людзі, якія ідуць у Калоскі парк, гэта чарга, якая збіраецца перад брамкамі. Вось можна пабачыць, што людзі ўсё яшчэ падыходзяць. Так, і А гэта вось сцэна. кадры, так, з-пад сцэны. Цяжка ацаніць, ой, вельмі шмат людзей сабралося, некалькі тысячаў дакладна. Бо мяркуючы па працягласці вось гэтага, ну, проста мора людзей ад сцэны да канца вось канца гэтага натоўпу некалькі, можа, нават і сотняў метраў. Будзе яшчэ больш, таму што падыходзяць жыхары Горадні. Надвор'е сёння добрае, таму не так, як у Лідзе. У Лідзе учора быў дождж, і таму, магчыма, частка людзей Зараз адмовілася. бачна. Ой, бачна, што вельмі шмат людзей амаль да канца, да ўваходу Увесь гэты ў парк. пляц, который быў пусты яшчэ гадзіну таму, запоўніўся людзьмі. Будзе цікава атрымаць кадры з дрона, калі яны з'явяцца, то Так, тым будзе больш, бачна. што гэта для тых, хто ніколі не бываў у Горадні і ў Калоскім парку, тут знаходзіцца самая старая царква ў Беларусі, увогуле самы стары будынак для хрысціянскі будынак. І вось зноў даішнікі, якія перашкаджаюць руху, і гэта хіба аўта самой Святланы Ціханаўскай, якое спрабуе праехаць на ўласную сустрэчу, на ўласны мітынг. Правозяць, хіба што пускаюць. Надо идти, да, пешком? Не, Не, трэба ісці. Вось яны усе. Прекрасная погода. Пройтись Можно хорошо. классно прогуляться. Ну вот, идем в хорошей компании. Выйди сюда. Идем сюда. Вот пешеходная зона. Вот, взяли в кольцо, пошли. Ну что, пешие прогулки полезны для здоровья. Очень. Главное, они по дороге, вы можете по дороге делать. Да, Выключи камеру, делайте. нам нельзя останавливаться. Света молодец. Спасибо. Ой, с косметиками молодцы. Што вельмі цікава, яны зрабілі нават, можа быць, стратэгічную памылку. Я маю на ўвазе ДАІ і ўлады, таму што у гэты момант яны пройдуць праз увесь натоўп. Пройдуць праз увесь натоўп, Ад будуць зробленыя пачатку і да канца фотаздымкі, сцэны, то бок, будзе больш відэо, і будзе ўзняты больш настрой, таму што так бы яны пад'ехалі за сцэну, а так гэта будзе трыумфальны, можна сказаць, Вось гэтыя уваход. такія дробныя непрыемнасці, яны ствараюць толькі такія адваротныя эмоцыі ў бок праваахоўнікаў. Так, дакладна. Паглядзіце, ўжо чуць, як людзі пляскаюць у далоні. Дарэчы, вельмі шмат аўтамабіляў стаіць запаркаваных. То бок усё ж такі камусьці дазволілі сюды прыехаць. На Ну, будзем гэтай меркаваць, вуліцы што гэта ўсё ніколі жыхары няма. гэтай вуліцы. Я скажу, як ведаючы людзей, якія жывуць на гэтай вуліцы, што не бывае там так шмат аўтамабіляў. Да, пустая дорога. Начальника. «Дойдзем мы да Беларусі», узгадваецца вось гэты верш. Усё ж такі трэба дайсці, не даехаць. Вось яны пад горачку ідуць зараз, уваходзяць у Калоскі парк і зараз павінны ўжо сустрэць натоўп. І сустрэнуць абавязкова, бо тысячы людзей там чакаюць на Святлану Ціханоўскую, на Марыю Калеснікаву і таксама Вераніку Цапкалу. Гэта дом былога мэра, заступніка Лянкевіча. Нас чуюць. Далеко, да. Марсово поле в Париже. Здравствуйте, удачи вам! Спасибо. Где браслеты? Браслеты? Где браслеты? Где? Надо сегодня. Когда вопрос про браслеты сразу. О, у вас много браслетов? О, давайте мне тоже браслеты. Ваше мнение, мнение меня и мнение людей, которые все снимали. Кто считает, что сегодня собралось 30 человек? 30 человек. 50. 1000. 1500. 2000 человек. 2000 свободных граждан. 4000. 4117 человек. Ну вот вы удивляетесь, да? 5000 кроків. 6000 кроків. 7. Всем здравствуйте! Ребята, вы страхуете нас? Да, мы страхуем вас. Главное, коридор. Окей. Спасибо, спасибо. Чуть-чуть вперед, ну, чуть-чуть вперед. Скажи, что если не будет стрима. Да, ребята, если не будет стрима, значит, все там легло. Вероничка, иди сюда, на эту сторону. Ну что? Пока не время. Не, ну, чтобы мы не мешали. Дамы и господа, ну что, Движение. Здравствуйте, все мы рады видеть вас. На вас надеемся. А мы на вас. Нам нужно к женщине идти, да? Где женщина? Так, девочки, где девочки? Девочки сюда. Ко мне, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Отойдите, пожалуйста, не мешайте. Мы работаем, не оставим. Они боятся выйти, потому что они Тише, тише, тише. Безопасно. Добро пожаловать! Видите, што здарылася з вамі ў Гродне? Чаму так доўга ехалі? Сейчас. Не было. Ну, сотрудники ГАИ не дали заехать. Сотрудники ГАИ дали. Вы не пустили до самого парка. Да, но мы прекрасно прогулялись. Движение, нас люди ждут. Ребята, простите, поехали. Да. Работаем. Тише, девчата, аккуратненько немножко, все успеете там снять. Проведите, это наш человек, это страна. Давайте, я здесь стану, вы знаете девчонок. А зараз усе разом! Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чакай не достала. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Пелея и Боба Марлея, не было Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, а киты и черепахи были. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, чакай не достала. Эй, Сейчас тебя буду Беларусь, нашу милую маму. Вперед, давай, ребят, чуть-чуть вперед. Быстрее продвигайтесь. Ребята, дайте мне. Не упадите. Не толкаем мы их. Ну вось, пэўна, і першыя праблемы з сігналам, таму што набліжаюцца да натоўпу людзей. Бачна, што там шмат людзей сабралося. Дарэчы, з досведу ведаем, што звычайна сігналам з'яўляюцца праблемы, калі збіраецца больш за 3000 асобаў. Па гэтаму, спадарства, калі ідзеце на пікет, то ўсё ж такі Калі знаходзіцеся на пікеце, то, калі ласка, выключайце ў авіярэжым. Пра гэта просяць і журналісты, і просяць таксама вось прадстаўнікі штабоў, аб'яднаных штабоў, таму што яны могуць весці свой стрым. Мы, як журналісты, таксама можам весці свой стрым і паказваць беларусам у іншых кутках нашай краіны, што адбываецца ў тым ці іншым горадзе. Гэта вельмі важна. Перашкоды таксама, вядома, будуць чыніцца, яны ўжо пачаліся на пад'ездзе. Даішнікі былі зарганізаваныя, каб перашкодзіць гэтаму руху, а цяпер мы бачым, што і іншыя перашкоды, гэта перашкоды з інтэрнэтам. Тут могуць быць як тое, што мы кажам, такія аб'ектыўныя прычыны, таму што шмат людзей сабраліся з інтэрнэтам у адным месцы, і па гэтаму так атрымліваюцца такія перабоі, але таксама могуць і глушыць інтэрнэт. Ну, не зусім так глушаць. У першы вось пікет у Менску было падазрэнне, што, магчыма, яны прыцягваюць туды аўтамабілі. Быў сапраўды пэўны аўтамабіль, падобны на сістэму глушэння сувязі, але ёсць у іх таксама магчымасць абмяжоўваць канал сувязі праз вышкі сотавыя, якія звязваюцца з вашымі мабільнымі прыладамі. Яны могуць завузіць канал на інтэрнэт і такім чынам таксама Вось таксама вы, спадарства, пішыце нам каментары, але ёсць сігнал з Горадні іншы, пераключаемся на яго. А. Мы цяпер спрабуем падысці да сцэны, таму што там вельмі шчыльны калідор, па якім Святлана Ціханоўская разам з Веранікай Цапкалай і Марыяй Калеснікавай рухаюцца да сцэны. І ўжо вось сустрэнем іх тут, каля самай сцэны. Па ўсёй Беларусі падняўся народ, свабоду сваю адстаяць. Адзінаю мэтаю ўзняўся наш дух, цемру святлом разганяць. Браты, афіцэры, браці, народ, мы разам жывём на зямлі. Зрабіце суверэнны выбар свой, не хочам мы гэтай вайны. Прачніцеся, мы да праўды ідзём, імкнёмся да шчасця свайго. І мара народа ў краіне жыцця, проста каб добра было. Моцны грукат нястомленых рук, рады ідуць, ідуць. Мы, беларусы, мы з мірам ідзём, светлы сонечны путь. Кандидат в президенты Республики Беларусь Светлана Тихановская! Кандидат в президенты Республики Беларусь Светлана Тихановская! Разбуры, турмы, муры, прамеж свабоды то бяры, а хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прамеж свабоды то бяры, а хутка рухне. Не рухне і пахавае свет стары. Разбуры муры, ради свабоды бяры. Не рухне і пахавае свет стары. Разбуры муры, ради свабоды бяры. Рухне, рухне і пахавае свет стары. Рухне, рухне і пахавае свет стары. Кандидат в президенты Республики Беларусь Светлана Тихановская! Ух, ребята, все как в первый раз. Вітаю цябе, Гародня! Мне вельмі падабаецца Гародня. Гэта адзін з самых прыгожых гарадоў Беларусі. Гэта горад каралей. У ім захаваўся дух Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага. І я вельмі рада быць сёння разам з вами. Дзякуй, што вы прыйшлі. Дзякуй, што вас так шмат. В городе Гродно огромный туристический потенциал. Ваш город близок не только белорусам, но и полякам и литовцам. И мне сейчас хотелось бы говорить о красоте вашего города, о культурных и национальных традициях. Но так получилось, что с Гродно связана моя собственная боль. Как вы знаете, именно здесь, в Гродно, во время пикета по сбору подписей произошла та самая провокация, в ходе которой задержали моего супруга Сергея Тихановского и множество других его соратников. Радио Свобода, можно на хвилинку на приступку стать? Снять на топот той? Знаете, я в тот момент была в Минске с детьми, я смотрела онлайн-трансляцию. И когда это случилось, естественно, я должна была что-то делать, и я начала, как и множество других людей, как оказалось, обзванивать местное РУВД. И вы знаете, мы очень долго не могли добиться, не могли понять, где находятся люди, которых задержали. И В ходе следующих задержаний, вы знаете, это такая большая проблема, когда вашего близкого задерживают. То, что задерживают, уже, к сожалению, в нашей стране стало обыденностью. Это очень страшно, потому что у нас уже не вызывает таких эмоций, прям негативных, как это должно вызвать. Задержали там, задержали тут. Ну, в порядке вещей, такая мы страна. Но страшно то, что мы в течение многих часов, а то и суток не можем выяснить, где находятся наши родственники. Эту информацию всячески скрывают. А за это время страдают жены, страдают матери и страдают дети этих людей, которые были задержаны. Так вот, сегодня из-за той провокации уголовному делу подвергаются Сергей Тихановский, Дмитрий Фурманов, Владимир Книга, Евгений Родниченко, Дмитрий Попов, Дмитрий Козлов, Николай Статкевич, Игорь Лосик, Владимир Цыганович, Александр Кабанов, Сергей Петрухин, Владимир Неронский, Александр Аронович, Артем Саков, Андрей Новиков, Павел Северинец и другие люди, которые потом прицепом пошли по этому делу. Администраторы телеграм-каналов, блогеры. Свободу политзаключенным! Вы знаете, сейчас я хотела бы поблагодарить сотрудников правоохранительных органов за то, что они взяли на себя ответственность за обеспечение правопорядка на наших пикетах, за то, что на наших предыдущих пикетах не обошлось без провокаций, но без задержаний, к сожалению, не обошлось все равно. Так, вчера в городе Молодечно и в городе Лида после наших пикетов были задержаны две команды журналистов телеканала «Белсат». Я хочу поддержать независимых журналистов, медиа и блогеров. Им приходится трудно в эти дни. Их арестовывают, им портят оборудование, их избивают, их преследуют только за то, что они показывают наши пикеты онлайн. Их наказывают только за то, что они говорят правду. Их наказывают только за то, что они показывают Беларусь, которая требует перемен. Мой муж не был журналистом. Он был обычным человеком, который поехал по Беларуси, который начал общаться с людьми, который дал им возможность открыто говорить то, что они думают, то, что они чувствуют. Он дал им возможность говорить правду. YouTube-канал «Страна для жизни» стал глотком свободы для тех людей, которые хотели перемен. Его задержали, бросили в тюрьму, но так оказалось, что у него была жена, которая тоже хочет перемен. что у Сергея Тихановского в этом городе, в великом городе Гродно, было много последователей, людей, которые его поддерживали, которые в него поверили, которые поверили ему. Но также я знаю, что в Гродно очень много людей, которые поверили в Валерия Цепкала и в Виктора Бабарика. Поэтому я больше чем уверена, что вы все поддержали мое решение о консолидации со штабами Валерия Цепкала и Виктора Бабарика. Три женщины. Мы, три женщины, смогли определить ту цель, за которой мы, белорусы, почувствуем перемену. То есть мы не предлагаем вам Светлану Тихановскую как кандидата в президенты, мы предлагаем вам Светлану Тихановскую как символ этих самых перемен. Мы, три штаба, создали сильную команду ради общей цели – строить новую Беларусь. Вы, люди, создали сильную команду ради одной цели – строить новую Беларусь! Друзья, я вас прошу, не приходите на досрочное голосование. Приходите на избирательные участки только 9 августа, лучше во второй половине дня, чтобы удостовериться, что напротив вашей фамилии уже не стоит чья-то подпись. И голосуйте за меня, Светлану Тихановскую. Друзья, поднимите ваши руки, покажите мне ваши браслеты, оглянитесь вокруг, посмотрите, как нас много. Мы все вместе, мы в этом году обязательно победим! Когда Светлана Тихановская станет президентом Республики Беларусь? Я сделаю три вещи. Во-первых, я освобожу всех, политических и экономических заключенных. Свободу политзаключенным! Во-вторых, проведу референдум по возвращению Конституции 1994 года, где есть ограничение полномочий президента и сроков его правления. И в-третьих, друзья, в течение полугода я создам условия и проведу новые, честные, справедливые и абсолютно прозрачные выборы нового президента. И этого президента выберете вы! Спасибо. Я вас услышала. Друзья, я хочу, чтобы мои дети и ваши дети росли в безопасной Беларуси. Разве я многого хочу? Я хочу, чтобы наших людей не хватали на улицах за то, что они стоят в очереди или вышли прогуляться. А вы этого хотите? Я хочу знать правду. Даже если у нас в стране много заболевших коронавирусом, они слышать Минздрав, что все хорошо. А вы этого хотите? Я хочу, чтобы люди, наши люди, не искали возможность уехать из Беларуси, а искали себя здесь, на нашей родине, чтобы они работали во благо нашей Родины, нашей любимой Беларуси. Мы хотим жизни в своей родной стране. Моя главная цель – это провести настоящие честные выборы с участием всех альтернативных кандидатов. Сергея Тихановского, Валерия Цепкало, Виктора Бабарика и других кандидатов, которые захотят участвовать в этой гонке. Друзья, я не отступлю. Я пойду до победы. Спасибо. Друзья, я знаю, что вы меня поддерживаете. И мне сейчас, вот в эту вот последний вот этот отрезок времени, последний рывок, как никогда нужна ваша поддержка. Я ее чувствую. Я знаю, что вы рядом со мной, что вы за мной и что вы впереди меня. Помните, только вместе мы сможем построить страну для жизни! Кандидат в президенты Республики Беларусь! Ваши несмолкаемые аплодисменты. Я бы хотел пригласить представительницу штаба Виктора Бабарика Марию Колесникову. Прывітанне, Гродна! У вас так прыгожа! Вялікі дзякуй, што вы сёння здесь з намі! Мы любім вас! Меня зовут Мария Колесникова, и я представитель штаба Виктора Бабарика. Я Гродно, я искренне очень давно влюблена в ваш город. Я очень много раз здесь раньше бывала. Я люблю ваши замки, костелы, синагоги, тихие спокойные улочки, весь ваш исторический центр. Гродно – прекрасный город! К сожалению, у государства не доходят руки до всего этого исторического прекрасного центра. Так же, как у него не доходят руки и до нас. Хотя, наверное, если уж совсем честно, то пускай уж лучше и не доходят. Особенно, когда мы видим, как убого реставрируют ценные памятники архитектуры. Не реставрируют! Не реставрируют, а калечат! Исторические усадьбы разрушаются, потому что у государства нет денег на их реставрацию. Государство не хочет реставрировать исторические замки. Она хочет строить себе новые дворцы. А в частные руки усадьбы не отдает, жадничает. Получается, ни себе, ни людям. А мы теряем уникальные белорусские ценности. А чем без них привлекать туристов? Табакерками, что ли? Гродно, сколько у вас появилось новых табакерок? А сколько вырубили деревьев? Наверное, какая-то ошибка, да? Люди хотят смотреть на зеленые листья, а не на серые стены с надписью 3%! Гродно. Я хочу вам рассказать свою историю. По образованию я музыкант, и последние 20 лет своей жизни я выступала на сцене, я преподавала, я организовывала многочисленные международные проекты. Сейчас обо всем этом я говорю в прошедшем времени. Мне самой очень странно это слышать и очень странно это понимать. Вы знаете, я поняла, что все очень сильно изменилось. И вот 3 месяца назад я была абсолютно довольна своей жизнью. А сейчас я довольна своей жизнью? Нет, я недовольна. Я счастлива! Я счастлива! Я счастлива, что я сейчас нахожусь здесь с вами. Я счастлива, что я вижу ваши горящие глаза. Я счастлива, что мы объезжаем всю Беларусь, и мы видим тысячи, десятки тысяч людей, влюбленных в Беларусь. Спасибо вам большое! Я больше не принадлежу себе. Я принадлежу вам, любимые белорусы. Я принадлежу Беларуси. Спасибо вам! Когда Виктор Дмитриевич сказал, что он хочет стать президентом, я в тот момент абсолютно точно поняла, что это именно тот президент, о котором я мечтала всю свою жизнь. И знаете, я помню тот день, когда я поняла, что Беларусь уже окончательно меняется. С первых дней нашей кампании вы все, прекрасные белорусы, забросали нас лайками, репостами, вниманием и своей безграничной любовью. Это было так вдохновляюще, это было так мощно. Мы видели поддержку большинства неравнодушных людей. Но тогда на самом деле мы до конца не понимали, как далеко распространится эта любовь за пределами интернета. Когда больше 10 тысяч людей записалось в инициативную группу и собрала около полумиллиона подписей за Бабарика, мы были счастливы! Спасибо! Но даже и тогда на самом деле мы не понимали, как далеко зайдет ваша поддержка. Когда после задержания Виктора Дмитриевича тысячи людей вышли на улицы и стали в цепь солидарности, мы светились от гордости. Но и тогда мы не понимали, как надолго хватит вашего терпения и вашей поддержки. Прошел еще месяц, и мы вместе! Вы с нами! Нас стало еще больше! Большинство превратилось в абсолютное большинство! Любим, можем, переможем! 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 Я вижу, что вашей любви, поддержки, упорства и терпения белорусов хватит, чтобы дойти до победы! У нас получится! Мы сможем! Такие белорусы, как мы с вами, абсолютно невыгодны власти или режиму, как он сам себя теперь называет. Такими белорусами практически невозможно управлять. Таким белорусам сложно обещать и не выполнять своих обещаний. Таких белорусов трудно держать в неведении. Такими белорусами нужно заниматься. От них невозможно отмахнуться. Такие белорусы живы, активны, и до всего нам есть дело. Мы помним, что это не мы обслуживаем власть, а наоборот! Мы же такие белорусы! Каждый ваш пост, каждый разговор с коллегой, каждая активность и каждая ваша идея – все не зря. О нас знает весь мир. О нас снимают передачи и фильмы. Нас показывают в новостях по всему миру. Нас – это народ, которому больше не все равно, как жить. Мы очень долго думали, что мы абсолютно бессильны, потому что нам очень-очень долго это внушали. Но единственное, в чем оказалась реальная сила, это в нас самих. Сила в народе! В большинстве стран мира президента выбирает народ. Нам же приходится бороться за свое право выбирать. Разве это нормально? Еще недавно все мы с вами вместе говорили, все равно ничего не изменится. Люди не ходили голосовать, потому что думали, что все равно ничего не изменится. Люди не спорили, потому что были уверены, что все равно ничего не изменится. Люди не показывали власти, что они народ, потому что они думали, что все равно ничего не изменится. Разве вы так думаете теперь? Нет! Разве вы теперь думаете, что вы ничего не измените? Нет! Теперь мы все с вами, и каждый из вас знает. Я могу все изменить! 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 То, что сейчас происходит с нами, это сильно и вдохновляюще. Это лето наверняка самое важное лето для нас. Это самое важное лето для каждого из нас. С этого лета начались перемены. Перемены никогда не случаются сразу. Перемены – это очень длительный и сложный процесс, но от него можно получать удовольствие. Вот как сейчас мы с вами. Мы же наслаждаемся. Мы вас любим. Ничего не заканчивается, все только начинается. Мы изменились, и это навсегда! Сейчас в нашей стране абсолютно никто не чувствует себя в безопасности. Ни те, кого хватают на улице, ни те, кто хватает на улице других. Из Беларуси годами уезжают талантливые, молодые, умные, хорошие люди. Но сейчас мы не хотим уезжать. Мы хотим бороться за свои законные права. Мы хотим выходить, стоять, писать, говорить, голосовать, наблюдать, выражать. Долбить! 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 Долбить эту власть! Единственные люди, которые нужны этому режиму, это фальсификаторы, которые исполняют приказы. Сотрудники милиции, которые дают ложные показания, судьи, которые этим показаниям абсолютно не верят, но выносят обвинительный приговор, работники ЦИК, которые голосуют против регистрации, хотя на это нет абсолютно никаких причин. Результат их работы налицо. Абсолютный хаос и бардак везде. Этот дребезжащий драндулет власти разваливается по частям! Нужно перестать бояться. Нам нужно брать на себя ответственность за свое. Врача, пожалуйста, к сцене, пожалуйста, стало плохо, помогите, подойдите с правой стороны от сцены вот сюда, нам нужен срочно врач. Вот, руками показывают. Под деревья, пожалуйста, нужен срочно врач. Помогаем. Расступитесь, пропустите, пожалуйста, врача. Скажите, пожалуйста, врач дошел? Передайте, пожалуйста, все ли в порядке? Чем мы можем еще помочь? Здесь тоже нужен врач. Пожалуйста, по левую сторону тоже нужен врач. Пожалуйста, подойдите вот к этим березам. У нас есть еще один врач. Пожалуйста, подойдите с левой стороны. Сейчас действительно очень жарко, и, пожалуйста, берегите себя. Пейте воду, возможно, надевайте какие-то головные уборы, да. Обращайте внимание на тех, кто находится рядом с вами. Следите, чтобы мы все берегли друг друга и никому не становилось плохо. Чтобы мы могли своевременно оказывать медицинскую помощь и поддержку друг друга. Пожалуйста, следите, пожалуйста, пейте воду, пожалуйста, стойте в тень, если вам тяжело стоять на солнце. Нам очень важно, чтобы каждый из вас был в безопасности. Берегите себя, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам. Пожалуйста, скажите, что сейчас ситуация с врачами, что врачи дошли до людей, которым стало плохо. Подтвердите это. Справа хорошо, слева. Слева тоже хорошо. Большое вам спасибо. Вы знаете, я не перестаю удивляться, насколько мы сильные и насколько мы готовы друг друга поддерживать. Это было видно особенно по ситуации с ковидом. И сейчас мы тоже стали с вами этому свидетели, как белорусы легко поддерживают друг друга, если кто-то нуждается в нашей помощи. Большое вам спасибо, вы великие! Нам нужно перестать бояться. Нам нужно брать на себя ответственность. Ответственность за свое будущее, а не ждать, что на пикеты придут другие люди, пока мы останемся дома. Помните, диктатура строится только на страхе. Мы просим о честности каждого милиционера, ОМОНовца, судью, каждого члена избирательной комиссии. Мы благодарим за честность всех тех, кто уже нашел в себе силы противостоять системе унижения и бесконечного рабства. Большое вам спасибо! Мы восхищаемся вашей смелостью и ценим ваши поступки. Много неравнодушных белорусов готовы предложить помощь, обучение, рабочее место тем, кто больше не собирается врать за 400 рублей в месяц. Вспомните историю фельдшера из Лиды, который честно высказался о коронавирусе и реальном положении дел в его городе. Павла уволили. Но за несколько часов белорусы собрали ему его годовую зарплату. Потому что, в отличие от действующей власти, мы ценим честных и порядочных людей. Режим может справиться с площадью, но с длинным, регулярным и разнообразным протестом большинства он справиться не способен. И у режима остается два пути. Либо реформы и допуск людей к управлению, либо стать откровенно полицейским государством, агрессивным меньшинством, которое противостоит мирному большинству. Но на первое нужна смелость, а на второе нужны деньги. Ни того, ни другого у режима нет! Мы чувствуем невероятную поддержку по всей Беларуси. Мы чувствуем невероятную поддержку и консолидацию белорусов зарубежья. Мы знаем, что именно сейчас во Франкфурте происходит акция солидарности белорусов зарубежья с нами. Мы передаем им горячий привет и большие поздравления. Пожалуйста, помните, приходите на выборы 9 августа. Голосуйте за Светлану Тихановскую. Это наш билет в счастливую, свободную Беларусь! После победы Светланы Тихановской мы проведем новые честные выборы, в которых могут принять участие все желающие. Виктор Дмитриевич Бабарико, Сергей Тихановский, Валерий Цепкало и все альтернативные кандидаты. И наш голос будет посчитан, а не выброшен в урну. Не голосуйте досрочно. Убеждайте всех своих друзей, коллег, соседей, просто людей, которые вы видите в городе, не голосовать досрочно. Говорите им, что руководители не имеют права никого к этому принуждать. Это карается большим штрафом. Очень важно это рассказывать. Пожалуйста, обращайте внимание на инициативу «Честные люди», на голос, носите белые ленты, раздавайте белые ленты тем, у кого их нет. Вместе мы победим! Спасибо, Гродно! Мария Колесникова! Спасибо вам огромнейшее! Спасибо! Рядом со мной находятся три сильные женщины. Женщины, которые в определенный момент своей жизни, по не своему желанию зачастую, стали на тот путь, в котором поверили тысячи. Да что там тысячи? Миллионы белорусов. И вам за это огромное спасибо, девчата! Огромнейшее! Спасибо! Ну а сейчас с превеликим удовольствием я бы хотел предоставить слово представителю штаба Валерия Цепкало, Веронике Цепкало. Добрый день, Гродно! Добрый день, гродничане! Мне вдвойне приятно сегодня стоять на этой сцене, потому что мой супруг Валерий Цепкало родился и вырос в этом прекрасном городе Гродно! Родители моего супруга всю жизнь проработали на Гродно Азот. Он здесь вырос, он здесь сформировался как личность. В Гродно мы собрали огромное количество голосов в поддержку моего супруга. И за это вам большое спасибо! Сегодня утром я разговаривала со своим супругом, и он попросил передать всем гродненчанам большой привет, а также попросил передать слова поддержки и вашу помощь для поддержания нашего кандидата Светланы Тихановской. Мой супруг мужественный человек, но иногда так складываются жизненные обстоятельства, что он вынужден был уехать за пределы нашей страны в целях безопасности нашего ребенка, наших детей. Но в любом случае, большое вам спасибо, большой вам привет и, пожалуйста, поддержите нас с нашим кандидатом. Дорогие земляки моего супруга, сегодня я бы хотела прочитать вам стихотворение, которое, как мне кажется, как никогда актуально. Мой супруг его знает наизусть, но я, к сожалению, с вашего позволения, его прочитаю. Это стихотворение нашего великого поэта Максима Богдановича. «Паміж пяскоў егіпецкай зямлі, Над хвалямі сінеючага Ніла уж колькі тысяч год стаіць магіла. У гаршку насенне жменю там знайшлі. Хоць зернікі засохшымі былі, усё ж такі жыццёвая іх сіла збудзілася і буйно ўскаласіла парой весенні збожжа на раллі. Вось сімвал твой, забыты краю родны, зварушаны, нарэшце, дух народны. Я верую, бясплодна не засне, а ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магутна гучна мкне, здалеўшы з глебы на прастор прабіцца. Спасибо. Мне кажется, время Беларуси пришло. Пришло время перемен. Мы, как все белорусы, как белорусский народ, мы хотим перемен. Мы хотим новый курс развития нашей страны. Мы хотим, чтобы мы жили в современной Беларуси 21 века. Мы хотим жить в богатой стране. Мы хотим, чтобы наши соседи, братья-поляки, опять приезжали к нам на закупы, а не наоборот. Мы им будем рады. А вы этого хотите? Гродно – один из самых красивейших и древних городов нашей Беларуси. Мы очень гордимся Гродно. Но посмотрите, каким образом власть бережет наши культурные памятники. Посмотрите, после так называемого ремонта от Чижа, Мирский замок практически чуть не был исключен из всемирного наследства ЮНЕСКО. А сейчас, насколько я знаю, в Гродно обычная коммунальная строительная компания, если я не ошибаюсь, Жилстрой, планирует ремонтировать древний памятник, исторический памятник Гродно, Старый замок. Я уже представляю, какой там будет ремонт. И это все потому, что нынешней власти наплевать на нашу историю и культуру. Мы с этим не согласны. А вы? Про белорусский язык, про наши вышиванки наша власть забывала и игнорировала 25 лет. Только когда замаячила угроза суверенитета Беларуси, начали вспоминать, что у нас есть язык, у нас есть культура. Действующая власть говорит нам, действующий президент говорит нам, что он гарант суверенитета. Но все мы видим его политические игры, и все мы видим, к чему эти игры приводят. Последняя ситуация с боевиками-наемниками, российскими боевиками-наемниками, может привести к тому, что Россия закроет с нами границу. И дальше может Россия использовать этот аргумент в качестве оказания на нас давления. И как вариант мы можем потерять суверенитет. Вы с этим согласны? Новый президент не должен управлять страной в ручном режиме. Он совместно с народными представителями и депутатами должен определять курс развития страны, оборонную политику, внешнюю политику. А экономику, развитие экономики должен определять премьер-министр, который может быть в данном случае сильным хозяйственником в кавычках, но также наше правительство. Кто знает, как зовут существующего премьер-министра или как звали предыдущего премьер-министра? Считанные люди знают, как зовут нашего премьер-министра. А все потому, что у нас во всем разбирается исключительно один человек. Он у нас специалист во всех областях. Вы с этим согласны? Хочу обратиться отдельно к бюджетникам наших, бюджетникам Беларуси. Ребята, я серьезно, я считаю, что вы современные крепостные люди, потому что среди вас огромное количество высокопрофессиональных людей, вы хорошо работаете, вы прекрасно работаете, но те гроши, которые вы получаете, они не стоят. тех трудозатрат, той энергии, которую вы вкладываете в вашу работу. Посмотрите, при этом вас постоянно запугивают. Вас запугивают выборами, вас заставляют фальсифицировать выборы, вам не дают информацию о ситуации коронавируса. Власть не предприняла никаких мер по защите вас во времена коронавируса. Посмотрите, вас постоянно сгоняют на субботники и разные мероприятия, которые никому не нужны. Неужели вы это боитесь потерять? Нет! И мы хотим, чтобы вы этого не боялись. Наша команда, команда трех штабов: Виктора Бабарыки, Сергея Тихановского, Светланы Тихановской, Валерия Цепкало. У нас команда высокопрофессиональных людей. У нас в команде есть люди из госаппарата, у нас есть люди из частного бизнеса, которые понимают и разбираются в проблемах и госаппарата, и частного бизнеса. Поэтому среди госслужащих мы видим огромное количество тоже высокопрофессиональных людей. Все, что нам нужно в госаппарате, это поменять систему мотивации. И тогда госслужащий станет нам другом, станет нам советником и подставит плечо. Вы с этим согласны? И главное, я поняла, спасибо. И главное, нам всем не надо больше бояться. Не надо бояться. Те времена боязни должны уйти в прошлое. Если ты один или одна, возможно, это страшно. Но посмотрите, сколько нас здесь. Посмотрите, сколько людей собираем мы в каждых городах. И запомните, они никогда не уволят ни 50, ни даже 30% людей, потому что некому будет работать. Вы с этим согласны? Итак, что нам нужно сделать? Первое. Для изменения ситуации в стране мы все приходим 9 августа и голосуем за Светлану Тихановскую! За эту мужественную женщину. Второе. Мы регистрируемся в качестве наблюдателей на избирательных участках. Чем больше нас будет на избирательных участках, тем тяжелее им сфальсифицировать результаты выбора. Третье, как мы здесь не раз говорили, белые браслеты. Пожалуйста, гродненчане, мы сегодня прогулялись по улице Советской. Мы встретили небольшое количество людей с этими белыми браслетами. Не поленитесь, сделайте эти белые браслеты из любых подручных средств. Это может быть кусок белой ткани, это может быть кусок бумаги, это просто может быть кусок бинта. Сделайте несколько браслетов и поделитесь со своими родственниками, друзьями, соседями, просто не безразличными людьми. Пожалуйста, носите эти браслеты. Это будет означать, что вы не поддерживаете существующий режим. Ознакомьтесь с инициативой «Честные люди». Принимайте участие в платформе «Голос». Это онлайн-платформа, которая позволяет регистрироваться через мобильное приложение, либо через компьютер. Помогите старшему поколению зарегистрироваться. Регистрация очень простая. Вы вводите свой номер телефона и потом должны будете отсканировать бюллетень заполненный и отослать на эту платформу. Не забываем, что участие и регистрация в этой платформе не исключает участие на выборах 9 августа. Пожалуйста, ознакомьтесь с этой платформой и принимайте участие, поговорите с вашими родными и близкими. И последнее. Это еще одна инициатива от честных людей, это скорая взаимопомощь. Все те, кто пострадал от этого режима, кто высказал свою активную гражданскую позицию и из-за этого потерял работу, в рамках инициативы «Скорая помощь» вам помогут переучиться, помогут найти работу. Поэтому знайте, что вместе мы сила! И последнее, дорогие гродненчане, без всех нас, без народа, эта власть не состоявшаяся, и она никогда не выиграет. Здесь у вас в Гродно, на родине моего супруга Валерия Цепкало, есть свежий пример гражданского мужества, это который взорвал белорусский интернет и облетел всю страну. Это директор центрального спорткомплекса ЦСКА Виктор Шумин! Спасибо, спасибо большое, друзья. Всем привет. Я уверен, что здесь собрались только друзья, потому что у всех у вас, у всех у нас общая цель. И вот эта вот история с моей открытой критикой в адрес Орда за поддержку действующего кандидата, она наделала много шума, многие даже сказали героизм, но я не считаю это героизмом. Вот представьте, до чего мы дожились. Мы считаем просто честное, открытое выражение своего мнения героизмом. Но мы все к этому сами пришли. Нас заставляли бояться, нас заставляли молчать, нам не давали высказать свое мнение. И мы боялись. Мы на кухнях даже шепотом друг с другом разговаривали, потому что всем нам есть что терять. Будь то работа, будь то комната в общежитии, нам всем есть что терять. Но вы же знаете, что мы за это время потеряли намного больше, чем какая-то комната в общежитии. Вы же знаете, что мы за это время потеряли свободу слова, мы потеряли свободу собраний, мы потеряли право выбирать и быть избранным. Презумпция невиновности забыта полностью. Вы же это все видите вокруг, об этом не надо говорить и не надо доказывать. Вы хотите, чтобы так продолжалось дальше? Так вот сейчас у вас есть шанс все изменить. Для этого надо сделать совсем немного. Вам надо просто открыто заявить о своем желании пользоваться всеми правами и свободами, которые нам положены, а не только мирным небом и суверенностью, которыми нас убаюкивает власть. И я знаю многих людей, которые уже сделали этот первый шаг. Потому что первый шаг, он самый страшный. Дальше гора с плеч. Дальше только радостное настроение и движение вперед. Поэтому я призываю, сделайте первый шаг. Открыто сделайте свое заявление, свой выбор. Придите 9 числа, чтобы отстоять свой голос. И хотел еще процитировать Ницше. Невозможно быть свободным от того, от чего убегаешь. Поэтому я не собираюсь убегать. И вас призываю отстаивать свои свободы. Вы все невероятны. Молодец! Молодец! Вы знаете что? Три девушки показали нам три символа. Символа надежды. Любим, можем, переможем. Я предлагаю этими символами заменить символы в известной игре «Камень, ножницы, бумага». Но с единственным условием. В этой игре нет проигравших. В этой игре мы победим! І маладых, іх незлічона было. Спасибо! І запальвалі свечкі яму, быў понад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, брані свабоды добяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, брані свабоды добяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведалі сорам если по улицах так, что круги белые. Громко пошумим на прощание! Тысяч долоняў рытм, воин убил на плаву. И шли на муры во всем свете стары, а ён всю правду спяваў. И разом! старий. Розбуди, бури, бури, прагнеш свободи доляри, а музика рухне, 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 поховає світ старий. По всей Беларуси поднялся народ, свободу свою отстоять. Адзінаю мэтай узняўся наш дух, цемру святлом разганять. Браты, афіцэры, мы адзін народ, мы разам жывем на зямлі. Зрабіце сумленны выбар свой, не хочам мы гэтай вайны. Прачніцеся, сябры, мы да праўды ідзем, імкнемся да шчасця свайго. І мара народа ў краіне жыцця, проста каб добра было. Моцны грукат нястомленых рук, рады ідуць і ідуць. Мы, беларусы, мы з мірам ідзем у светлы сонечны путь. Свободы доляры, а музыка рухне, рухне, рухне і пахавае свет Разам! Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды доляры, а музыка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Дзякуй, Гродна! Дзякуй, Гродна! Вы неверагодныя! Верым! Пераможам! Люди, родные мои, спасибо вам всем большое. Никогда не забывайте, что только вместе мы сможем построить страну для жизни. Спасибо, Светлана, спасибо, Мария, спасибо, Вероника, браво вам, девушки! Я смотрю на вас, и в душе я ликую. Да что в душе, я здесь, стоя на сцене, ликую и радуюсь за то, что у нас есть такие замечательные, честные, открытые, миролюбивые люди. Спасибо, что вы есть у всех, кто друг друга в Беларуси! Спасибо! Ну и в конце. Мойте руки с мылом и слушайтесь родителей. А 9 августа голосуйте сердцем. Спасибо! Ну что ж, на этом моменте наша официальная часть нашего разрешенного митинга в поддержку Светланы Тихановской подходит к своему логическому завершению. Длится он у нас до 15:00, но мы специально отвели небольшое количество времени, примерно полчаса, для того, чтобы вы смогли спокойно разойтись, чтобы всем хватило дорожек, чтобы всем хватило места, чтобы вы добрались сегодня домой в целости и сохранности. И На гэтым Спасибо. Толькі што скончылася афіцыйная частка гэтага мерапрыемства. Беларусь, Беларусь. Так, ці чуваць? Жыве Беларусь, Беларусь. Мітынгу у Горадні у падтрымку Святланы Ціханоўскай. Ой, так, я сам проста вельмі дрэнна чую. Можа быць, проста адыдзем трошкі. Жыве ў надзеі, любасці. Ну, ось так скончыўся гэты пікет. Ёсць розныя лічбы. Шмат хто кажа, што 10 тысячаў сабралася, нават была лічба да 12 тысячаў асобаў. Напэўна, больш за 10 тысячаў. Мы ж, спадарства, вельмі ўдзячныя нашым калегам з Радыё Свабоды, бо дзякуючы ім мы маглі быць у эфіры і паказваць тое, што адбывалася, а таксама паслухаць прамовы Святланы Ціханоўскай, Марыі Калеснікавай і Веранікі Цапкала. І хочам нагадаць, праз што ў нас не атрымалася даць уласны сігнал, праз тое, што перад пачаткам гэтага пікету да нашых журналістаў адмыслова падышлі супрацоўнікі ў пагонах, якія, відавочна, іх ужо ведаюць, ім не трэба прадстаўляць іх, і папярэдзілі, што калі хоць адна секунда стрыму патрапіць на антэну, то вся тэхніка будзе сканфіскаваная, а нашыя журналісты будуць затрыманы. Вось такія незаконныя патрабаванні супрацоўнікаў у пагонах. Спадзяемся, што ўсё ж такі з нашай тэхнікі ні адна секунда не з'явілася ў эфіры, па гэтаму тэхніку не канфіскуюць, а нашыя калегі не будуць затрыманыя. Святлана Ціханоўская накіроўваецца далей па Гарадзеншчыне, а 15:30, гэта ўжо менш як праз паўтары гадзіны, гадзіна 20 застаецца, у Ваўкавыску. Яны казалі, што хутчэй за ўсё яны будуць крышачку пераносіць графік. Памятаем, што казала кіраўнічка арганізацыйнага аддзелу штабу Святланы Ціханоўскай Вольга Кавалькова, што, на жаль, ім хіба што праз спазненне ўжо ў Горадні прыйдзецца перанесці і наступныя мітынгі. Але думаю, што пікеты Але як бы будуць адбывацца, проста што яны крышачку пазней будуць на іх з'яўляцца. Расклад такі, што Ваўкавыск, спадарства, 15:30, аўтастаянка на набярэжнай па вуліцы Маркса, Слонім 19:00, стадыён «Дынама». Вось так, а заўтра нагадаем, што будуць яшчэ Берасце, будзе Бо ты чакаеш Берасце, свой родны горад. Бяроза, так, чакаю родны горад. Адзінае, што хацелася б адзначыць, гэта у Берасці была выбраная пляцоўка ўладамі, дазволеная для правядзення такіх перадвыбарчых пікетаў, гэта парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. І хочацца сказаць, што гэта па сутнасці лес. Там няма нават ніякай прагаліны, няма ніякага вольнай прасторы, дзе магло б сабрацца нават 1000 чалавек. Па сутнасці, людзі будуць вымушаныя стаяць у лесе. Самыя розныя перашкоды ствараюцца, каб тысячы людзей не змаглі патрапіць на вось гэтыя сустрэчы са Святланай Ціханоўскай і таксама прадстаўніцамі штабоў, аб'яднаных штабоў, аб'яднаных трохі штабоў, па аб'яднаных сутнасці штабоў. Так, і каб не маглі сказаць праўду. Ну і таксама перашкоды для журналістаў незалежных, каб гэта інфармацыя паступала як дамага меншай колькасці людзей, але тым не менш мы Усё ў гэта эфіры. вельмі прыкра. Але мы паказваем, як І бачыце, тысячы людзей выходзяць тысячы на людзей пікеты. выходзяць, і яшчэ дзясяткі тысячаў глядзяць гэта увесь час у інтэрнэце, што вельмі цешыць. Это значыцца, што ў беларускае грамадства ёсць вялікая зацікаўленасць. Ёсць запатрабаванне на гэтую інфармацыю, па гэтаму мы ў эфіры. На сёння пакуль ставім кропку, але не развітваемся ўвогуле. Ігар Кулей і Сяргей Пацасонны. Глядзіце нашыя наступныя стрымы, абавязкова падпісвайцеся на наш канал у Ютубе Белсат Ньюс. Там вы заўсёды зможаце даведацца пра тое, што мы паказваем вам наступны стрым. Дзякуй за сёння і заставайцеся з Белсатам. Беражыце сябе.